Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі са студыі Еўрарадыё. І сёння у нас у незвычайны троху дзень, але не менш ад гэтага прыемная сустрэча з палітычным аглядальнікам, гісторыкам Александром Фридманом. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Я раскрыю сакрэт. Насамрэч мы памянялі са спадаром Александр дзень нашай сустрэчы дзеля таго, каб ён мог па гарачых слядах пракаментаваць вынікі выбараў у Еўрапарламент і тое, што там здарылася у Нямецчыне. Ну і я так разумею, во Францыі і у той ці іншай ступені у некаторых іншых краінах з заходняй, Еўрасаюза, але найперш Германія і Францыя. Францыя Ле Пен, яе перамога партыі, яе так грунтоўная, і праварадыкалы у Нямецчыне. Карацей кажучы, што гэта такое і як вы ацэньваеце вынік? Давайте, напэўна, з Францыі пачнем. Дарэчы, што тычыцца і Францыі, і Германіі, Італіі, Нідерландаў, у Аўстрыі вынікі-то досыць прадказальныя. Нічога такого ўж надзвычай сенсацыйнага не адбылося. Не адбылося нічога такого, што б не прадказвалі. Давайте пачнем з Францыі. Тое, што партыя Марин Ле Пен атрымае перамогу і што перамога будзе упэўненай, гэта было відавочна. Сацыялагічныя пытанні, яны гэта паказвалі. Так, яны нават набралі трошкі больш, чым было ў сацыялагічных апытаннях, калі 32%, калі я не памыляюся, но тут нічога надзвычайнага няма. Звычайна людзі, якія абіраюць такія партыі, падтрымліваюць такія партыі, калі яны ўдзельнічаюць у сацыялагічных апытаннях, ёсць пэўная частка, якая не кажа правду, не кажа, што яна галасуе за гэтую партыю, і таму вынікі аказваюцца ў гэтых партый звычайна трошкі лепшыя, чым у сацыялагічных апытаннях. Надзвычайны, канешне, крок, на які пайшоў Эммануэль Макрон, тое, што ён вырашыў распусціць парламент і прызначыць парламенцкія выбары, гэта было нечакана. І гэта такі ў пэўным сэнсе гэтыя новыя выбары ў Нацыянальную асамблею, яны такі рызыкоўны крок, у тым сэнсе, што гэта будзе такая бліц-кампанія. 30 чэрвеня ўжо адбудзецца першы тур гэтых выбараў, то бок ён, напэўна, застаў знянацку. Тую ж Марин Ле Пен, яна не разлічвала, мне падаецца, на тое, што гэтыя выбары так адбудуцца хутка. І вось гэты эфект, ён можа сапраўды Макрону дапамагчы ў тым сэнсе, што можа паспрабаваць аб'яднаць грамадства і сказаць: глядзіце, мы тут зараз усе разам супраць ультраправых разам выступаем, мы павінны аб'яднацца, каб не дапусціць тое, каб парламент апынуўся пад іх панаваннем. Так што тут такой разлік ён прысутнічае, і яшчэ трэба ўсё ж такі улічваць асаблівасці французскіх выбараў, парламенцкіх выбараў. Яны праводзяцца па мажарытарнаму прынцыпу. І заўсёды, амаль заўсёды вынікі ў Ле Пен на гэтых выбарах не такія ўжо добрыя, нават дрэнныя. Так што тут казаць пра нейкую перамогу, якую Ле Пен, безумоўна, дасягне, тут зарана. Тут у Ле Пен могуць быць сур'ёзныя праблемы. Я нават не выключаю, што ўсё ж такі Макрону, сацыялістам, у іх атрымаецца, рэспубліканцам, у іх атрымаецца ў пэўным сэнсе ўсё ж такі палепшыць свае пазіцыі. Макрона, хутчэй за ўсё ж такі не, у яго вельмі добрыя пазіцыі ў сённяшнім парламенце, што там будуць ізноў такія вынікі. Гэта малаверагодна, але гэта такі рызыкоўны палітычны крок, і ён можа прайграць, ён можа выйграць. І зноў жа, рызыка яна прысутнічае, но яна ўжо не такая фатальная. Нават калі ён і атрымае паразу падчас гэтых парламенцкіх выбараў, ён, зразумела, ніякую адстаўку не сыдзе і будзе па-ранейшаму заставацца французскім прэзідэнтам, а Францыя, як вядома, гэта прэзідэнцкая рэспубліка, і прэзідэнт у французскай палітычнай сістэме адыгрывае ключавую ролю. Што тычыцца нямецкіх выбараў, тут я таксама, канешне, сенсацыйнасць не перабольшваў. Апытанні, якія праводзіліся да выбараў, яны паказвалі, што за другую пазіцыю змагаюцца сацыял-дэмакраты і ультраправая партыя «Альтэрнатыва для Германіі».
Тое, што хрысціянскія дэмакраты ў гэтых выбарах атрымаюць перамогу, ну гэта паказвалі ўсе апытанні, і перамогу яны атрымалі, і перамогу вельмі ўпэўненую. 30% яны набралі. Што тычыцца альтэрнатывы для Германії, так, гэта поспех для іх, пусть тая другая пазіцыя, якую яны занялі. Гэта поспех, яшчэ і гледзячы на той кантэкст, у якім праводзілася кампанія, пра ўсе тыя скандалы, звязаныя з гэтай партыяй, абвінавачанні ў сувязі з Расіяй, абвінавачанні з сувязях з Кітаем, скандалы вакол кандыдатаў гэтай партыі. Тым не менш, яны это ўсё больш-менш добра вытрымалі, атрымалі добры вынік, 16%, ну трошки менш, там будзе чым 16, напэўна, у выніку, але гэта добры вынік, і асабліва што для гэтай партыі вельмі важна, яны перамаглі на гэтых выбарах ва ўсходняй Германії, на тэрыторыі так званай былой Германскай дэмакратычнай рэспублікі. Вось калі паглядзець на сённяшнюю мапу Германії, палітычную мапу, яна выразная, там два колеры дамінуюць. Гэта чорны колер, гэта колер хрысціянскіх дэмакратаў, і блакітны колер. Блакітны колер – гэта колер альтэрнатывы для Германії. Ну там ёсць, канешне, розныя кропкі, напрыклад, той жа Берлін, які пераважна галасаваў за зялёных, таму ён зялёны, але ж калі паглядзець на ўсход, там відавочна пераважае альтэрнатыва для Германії, і гэта для яе вельмі важна, менавіта таму, што у восень, у верасні, у ўсходняй Германії, а менавіта ў Турынкі, Бранденбургу і Саксоніі адбудуцца зямельныя выбары, і падчас гэтых зямельных выбараў альтэрнатыва для Германії можа паспрабаваць прыйсці да ўлады. Гэта будзе зрабіць яе вельмі цяжка, но тым не менш тое, што яна ў гэтых выбарах зямельных пераможа, пакуль выглядае так. Але вось калі казаць вяртацца да Францыі, да Макрона, вот вы кажаце, што хутчэй за ўсё, ну выглядае на тое, што можа перайграць Макрон Марин Ле Пен такой вось зменай датаў правядзення выбарчай кампаніі. Але ў дадзеным выпадку мы ж ужо маем атрыманыя мандаты у Еўрапарламент. Усё ж таки, што больш важна для нас, вот для беларускага пункту гледжання, колькі і якіх мандатаў, якіх партый, якіх поглядаў прайшло ў Еўрапарламент, ці што ўсё ж таки будзе на нацыянальным узроўні? Ну, Еўрапарламент, ён, безумоўна, вельмі важны. І што тычыцца Беларусі, у Еўрапарламенце прымаліся рэзалюцыі наконт Беларусі. Еўрапарламент імкнуўся паўплываць на палітыку Еўрапейскай камісіі датычна Беларусі. І Еўрапарламент неаднаразова выказваўся ў падтрымку дэмакратызацыі Беларусі і іншае. Гэта пераважна, гэта былі дэкларацыі. У гэтым сэнсе я не бачу ніякіх сур'ёзных зменаў, бо у ультраправых партый і ультралевых партый іх пазіцыі палепшыліся. Трошкі сапраўды палепшыліся, іх будзе больш у наступным складзе Еўрапарламента, але яны не будуць дамінаваць. Яны не будуць там вырашаць палітыку. Яны не будуць адыгрываць галоўную ролю. Еўрапейская народная партыя, да якой гэта коаліцыя, да якой належыць у тым ліку і нямецкія хрысціянскія дэмакраты, яна атрымала упэўненую перамогу на гэтых выбарах. Хутчэй за ўсё, наступным кіраўніком Еўракамісіі застанецца яе сённяшні кіраўнік Урсула фон дер Ляйен. Таму я не бачу нейкіх кардынальных зменаў. Ну так, будзе ў Еўрапарламенце больш, скажем так, людзей, якія прытрымліваюцца антыукраінскіх і хутчэй прарасійскіх поглядаў, якія будуць выступаць супраць паставак зброі ў краіне, якія будуць заклікаць да адмены санкцыяў супраць Расіі. Іх будзе больш. Так што і голас ён будзе больш чутны. Але прынцыпова палітыка на еўрапейскім узроўні на дадзены момант у дачыненні да Беларусі і да Украіны не зменіцца. Іншае пытанне – гэта пытанне міграцыі, якое таксама, канешне, мае дачыненне і да Беларусі, бо гэтая тэма міграцыя, нелегальная міграцыя, яна ва ўсіх еўрапейскіх краінах была нават ключавой падчас гэтай выбарчай кампаніі, і менавіта гэтыя праблемы ў гэтай галіне з інтэграцыяй, сацыяльным пытаннем і іншае, і ўвогуле з нелегальнай міграцыі, яны дазволілі правым папулістам і правым радыкалам значна палепшыць
значна палепшыць свае пазіцыі. Гэта ўсё так. Але такіх грунтоўных зменаў у дачыненні ў знешняй палітыцы я не чакаю. Што тычыцца нацыянальнага ўзроўню, ну так, па-ранейшаму гэты нацыянальны ўзровень ніхто не адмяняў. І пытанні, якія тычацца у знешняй палітыкі, як тая ці іншая краіна, як ставіцца да той ці іншай краіне, гэта вырашаецца на нацыянальным узроўні. Калі мы нават возьмем усё ж такі гэтыя два прыклада, Францыю і Германію, дык яны прынцыпова адрозніваюцца. Францыя гэта прэзідэнцкая рэспубліка, Германія гэта парламенцкая рэспубліка. Галоўныя выбары, якія праводзяцца ў Германіі, гэта сапраўды парламенцкія выбары ў Бундестаг. І менавіта падчас гэтых выбараў і вырашаецца, як будзе выглядаць наступны ўрад і якую ён будзе праводзіць у выніку палітыку. У французскім выпадку сенсацыі, мегасенсацыі, напрыклад, была б адстаўка Макрона, калі б ён сказаў усё. Пасля гэтых выбараў, калі я бачу такі недавер да маёй партыі, якая там 15% атрымала і заняла ўвогуле, калі не памыляюся, 3-е месца, вось, нават сацыялісты, калі не памыляюся, выйшлі там на 2-е месца. Ну, галоўнае, яна шмат, там разрыў паміж Ле Пен і партыяй Макрона, ён просто велізарны. Это сапраўды вялікі поспех Ле Пен. Калі б Макрон у гэты момант выйшаў, сказаў усё, ну, я сыходжу, тады гэта была сенсацыя. Тое, што ён абвесціў прэзідэнцкія выбары, парламенцкія выбары, прабачце, гэта такі важны, надзвычайны крок, і ён яшчэ раз дэманструе вось такую авантурызм Макрона. Тут вельмі бачная розніца паміж Макронам і Шольцам. Шольц імкнецца звесці рызыку да мінімума, а вось Макрон гатовы рызыкаваць палітычна, і унутрыпалітычна, і знешнепалітычна. Вось гэта зараз і такі рызыкоўны фактор. А далей паглядзім, ці гэта будзе велізарны поспех, ці гэта будзе яшчэ одна палітычная катастрофа. Дарэчы, вось атрымліваецца, ну, безумоўна, тут трошку нацяжка, але усе гэтыя павелічэнне папулярнасці праворадыкальных розных настрояў і партый, якія выступаюць з такімі антыміграцыйнымі рознымі антымігранцкімі рознымі заявамі, адбываецца такі рост міграцыйнага чарговага крызіса, не крызіса, но але такой актыўнасці на беларуска-польскай мяжы. На фоне гэтага як могуць змяніцца ўсё ж такі адносіны, стаўленне да Беларусі? С аднаго боку, да лукашэнкаўскага рэжыма, з другого боку можа быць да беларусаў, якія знаходзяцца ў Еўропе. Ну, тут ізноў жа гэты міграцыйны крызіс, які зараз назіраецца, ён мае важнае палітычнае значэнне. Напярэдадні выбараў у Еўрапарламент выказвалася меркаванне, што зараз сітуацыя на мяжы з боку Расіі і Беларусі штучна пагаршаецца, ідуць усё новыя правакацыі, наплыў мігрантаў яшчэ ўсё больш, геаграфія вельмі шырокая, іх колькасна больш, і дзейнічаюць яны ўсё больш і больш радыкальна. Вось у розных заходніх аналітыкаў узнікала пытанне: ну а чаму гэта зараз адбываецца? Чаму гэта адбывалася, напрыклад, у траўні? Гэтая тэндэнцыя, яе бачна ўжо так, пачынаючы недзе з траўня, і нават трошки раней гэта было. Яшчэ і ў сярэдзіне вясны таксама назіралася. І рост колькасці, і радыкалізм, і іншае. Узнікала пытанне, што гэта? Выпадковасць у тым сэнсе, што вось стала больш цёпла, стала больш людзей, стала больш лёгка іх перапраўляць. Гэта прычына галоўная, альбо ўсё ж таки гэта мэтанакіраваная акцыя, перш за ўсё з боку Масквы, Мінск тут хутчэй на ўзроўні выканаўцы, мэтанакіраваная акцыя з тым, каб паўплываць на вынікі ў еўрапейскія выбары ў еўрапейскі парламент. Пытанне пакуль застаецца адкрытым. Калі мы паглядзім на вынікі антыміграцыйнай партыі «Альтэрнатыва для Германіі», асабліва ў прымежных раёнах Германії, там на мяжы з Польшчай, напрыклад, менавіта туды, куды і прыбываюць перш за ўсё тыя людзі, якія змаглі праз Польшу патрапіць на тэрыторыю Германіі. Гэтае пытанне ўцекачоў па так званаму беларускаму маршруту, яно куды больш актуальнае для ўсхода Германіі, чым, напрыклад, для астатніх частак краіны. Дык вось там вынікі ў «Альтэрнатывы для Германіі» яны надзвычайна выдатныя.
там больш за 30%, нават ёсць рэгіёны, у якіх гэтая партыя атрымала амаль 40%. Вось узнікае пытанне, гэта звязана з гэтым міграцыйным крызісам? Паўплываў ён гэты крызіс, пра які там куды больш пішуць, пра які там куды больш інфармацыі з'яўляецца ў сацыяльных сетках і іншае? Ці не паўплываў? Пытанне застаецца адкрытым. Думаю, ўсё ж такі ў пэўнай ступені паўплываў. І вось тут розныя эксперты, я з імі пагаджаюсь, чакаюць абвастрэння. Абвастрэнне будзе звязана з канкрэтнымі падзеямі, якія чакаюць Германію ў верасні гэтага года. Гэта вельмі сур'ёзныя падзеі, якія могуць шмат у чым нямецкую палітыку змяніць. Гаворка ідзе пра зямельныя выбары ў Саксоніі, Бранденбургу і Тюрынгіі. У гэтых трох федэральных землях альтэрнатыва для Германіі мае выдатныя пазіцыі. Яна, хутчэй за ўсё, будзе самай моцнай сілай там, і пры пэўных умовах яна можа нават мець шансы на удзел у урадах гэтых зямель. І вось гэты момант, каб прывесці гэтую партыю на зямельным узроўні да ўлады, гэта для Расіі была б выдатная камбінацыя. Тым больш, што значэнне гэтай партыі для Расіі падкрэсліў сам Уладзімір Пуцін на сваёй прэс-канферэнцыі на наступным тыдні, калі ён фактычна даў людзям, якія жывуць у Германіі і сімпатызуюць Расіі, фактычна даў рэкамендацыю галасаваць за гэтую партыю, калі ён падкрэсліў, што гэта добрая партыя, якая супрацоўнічае з Расіяй, якая зусім не фашысцкая, нічога такога, што гэта ўсё выдатна. І можа пэўным сэнсе вынік гэтай партыі, такі досыць добры вынік, нават трошки лепш, чым чакалася, ён можа быць абумоўлены і гэтым фактарам. Тут не трэба забывацца, што ў Германіі жывуць мільёны людзей, звязаных з постсавецкай прасторы, выхадцаў з постсавецкай прасторы. Напрыклад, расійскія немцы. Гэта амаль 2,5 мільёны чалавек, якія жывуць на тэрыторыі Германіі, маюць пераважна нямецкае грамадзянства, удзельнічаюць у выбарах. І там пэўная колькасць гэтых людзей падтрымлівае Расійскую Федэрацыю, падтрымлівае Расію і падтрымлівае прарасійскія сілы. То бок уплывы яны ж прысутнічаюць. І пасля таго, што адбылося, у Расіі сапраўды ёсць такое пэўнае, мне падаецца, прыватнасці, пэўны інтарэс уплываць і далей, абвастрыць міграцыйны крызіс і дапамагчы тым самым альтэрнатыве для Германіі. Так што такім чынам, калі крызіс будзе абвастрацца, то ён будзе ўплываць палітычна на Еўропу, а Беларусь у гэтым сэнсе нічога добрага не чакае. У Лукашэнка ўжо ёсць вопыт 21-го года. Будзе сітуацыя пагаршацца, тут і могуць быць зачынены і памежныя пераходы, і могуць быць уведзены новыя санкцыі супраць Беларусі. Усё магчыма. Міграцыйнае пытанне, яно на дадзены момант адно з галоўных пытанняў у еўразвязе, і рэагаваць, асабліва пасля гэтых выбараў, на розныя новыя міграцыйныя крызісы еўрапейцы будуць больш рашуча. Але дзіўна, як это працуе. Здавалася б, на фоне вайны, на фоне паводзінаў Расіі, на фоне яе акупацыйнай гэтай палітыкі і ўвогуле таго, што яна робіць, усе, хто так ці інакш звязаны, падазраваны ў сувязях, ці яшчэ што, з Масквой, з Крамлём, з ФСБ, там, з Расіяй, яны, нібыта павінны страчваць у іміджы, у сімпатыях, ва ўсім гэтым. А тут атрымліваецца, тут вон дэпутат ад альтэрнатывы для Германіі канкрэтна быў абвінавачаны ў сувязі там з Крамлём, з атрыманнем грошай з Расіі, уцёк у Расію, дэпутатка. Тут Путін заяўляе пра тое, што гэта партыя, якая, я вам яе рэкамендую, это нашы людзі, і яна атрымлівае падвышэнне наадварот, а не абвал, чаго варта было б чакаць на фоне вось гэтых усяго, што адбываецца. Тут сапраўды ёсць пра што задумацца. Учора лідар, адзін з лідараў гэтай партыі, Ціна Хрупала, у інтэрв'ю нямецкаму каналу АРД, калі я не памыляюся, так, это АРД было, ён так і заявіў, што вось вы, прэса, вы тут пра нас пісалі, што мы там, ён так не казаў, што мы звязаны з Расіяй, ўсё астатняе,
было відавочна, пра што ён казаў. Вы вялі кампанію супраць нацыі. Сапраўды, падчас гэтай прадвыбарчай кампаніі з'яўлялася ў Германіі шэраг публікацыяў пра кантакты розных людзей з гэтай партыі, з Расіі, з расійскай прапаганды. Дарэчы, таксама і з лукашэнкаўскім рэжымам пра гэта таксама пісалі. Вось, усё гэта ў прэсе было, і гэта было відавочна. Ну, як мы бачым, на вынікі іх партыі гэта асабліва не паўплывала. Яе вынік, той вынік, які яна зараз атрымала, вось тыя ж 16%, ён лепшы, чым чакалася. Канешне, ўсё адносна. Калі мы паглядзім на тыя вынікі, якія ў гэтай партыі былі яшчэ ў пачатку года, калі за яе гатовыя былі галасаваць 20% і нават больш, чым 20%, то зараз тыя 16, якія яна атрымала, гэта, канешне, гэта не 20, гэта куды менш, але ўсё ж таки гэта другое месца, гэта першае, і другое, гэта безумоўны трыумф ва ўсходняй Германіі. І ўсходняя Германія ў гэтым сэнсе застаецца такім цікавым феноменам. Тыя прарасійскія настроі, якія там сапраўды прысутнічаюць. Мы ж неаднаразова гэта ў эфірах абмяркоўвалі, што стаўленне да вайны і да падтрымкі Украіны, яно ў Германіі прынцыпова рознае. Калі мы паглядзім на заходнюю Германію, заходнюю частку, у заходняй частцы ёсць падтрымка і значная падтрымка паставак зброі ў краіне, значная падтрымка таго, што украінскія вайскоўцы навучаюцца у Германіі. І таксама ёсць падтрымка санкцыяў супраць Расіі. Гэта захад краіны. Ва ўсходзе ўсё наадварот. Там большасць, 2/3 адвяргае пастаўкі зброі у краіне, і там таксама крытыку выклікаюць і санкцыі супраць Расіі. А вось тыя палітычныя сілы, якія кажуць, ну вось давайте з Расіі дамовімся, а давайте будзем улічваць расійскія інтарэсы. А Украіна ўсё роўна не пераможа, яе шансаў-то няма аніякіх. Вось давайте з Пуціним размаўляць, не трэба там нейкім чынам з яго рабіць там нейкую пачвару. Ён нармальны, рацыянальны палітык, з ім можна дамовіцца. Ёсць насамрэч палітычныя сілы, якія прыкладна такія тэзісы прасоўваюць, і так на захадзе гэта ўспрымаецца ў заходняй частцы краіны, ўспрымаецца вельмі скептычна, а на ўсходзе хапае людзей, якія сапраўды лічаць, што з Расіі не толькі можна, але і патрэбна дамовіцца. І вось цяпер, калі выглядае, што гэтых людзей ўсё больш і больш, і палітычныя сілы, якія адлюстроўваюць такія пазіцыі, набіраюць моц, гэта паступова становіцца сур'ёзнай праблемай. Калі мы паглядзім на выпадак Саксоніі, вось у Саксоніі адбудуцца таксама ў верасні выборы, рэгіянальныя выборы. Выглядае так, што альтэрнатыва для Германіі упэўнена на гэтых выборах пераможа, можа атрымаць больш 30%. Другое месца, хутчэй за ўсё, будзе ў хрысціянскіх дэмакратаў, 20%, магчыма 25%. Далей ідзе саюз Сары Вагенкнехт, это новая, хутчэй, я б падкрэсліў, ультралевая, ну, можа, ультралевае і перабольшванне, бо ў гэтай партыі яшчэ такой вызначанай палітычнай праграмы ты няма, але адзін з важных прынцыпаў гэтай партыі дамовіцца з Расіяй, спыніць пастаўкі зброі. І гэтая партыя можа набраць на гэтых рэгіянальных выбараў нават 15%. А вось што тычыцца іншых партыяў, у тым ліку сённяшніх партый, якія ў кааліцыі, сацыял-дэмакратаў, зялёных, свабодных дэмакратаў, у іх нават ёсць рызыка, і яна сур'ёзная, што яны не патрапяць у наступны зямельны парламент, у наступны лантак. У іх зараз вельмі дрэнныя вынікі. І калі сапраўды гэта адбудзецца, устане пытанне, ну а як у такіх умовах сфарміраваць кааліцыю? Ці хто будзе кіраваць гэтай федэральнай зямлёй? І гэта тая праблема, якая можа з'явіцца у шэрагу усходніх федэральных земляў ужо ў верасні. І гэта сур'ёзны дэстабілізуючы фактар для ўнутранай палітыкі. Але глядзіце, вось мы кажам з аднаго боку, праварадыкальныя партыі атрымалі, там узмацнілі свае пазіцыі, атрымалі нармальную такую колькасць мандатаў у Еўрапарламент, але праварадыкальная французская партыя Марин Ле Пен і альтэрнатыва для Германіі, гэта у прынцыпе
розныя па палітычных арыентырах партій. Калі Марин Ле Пен падтрымлівае пастаўкі зброю ва Украіну, калі нягледзячы на тое, што некалі яе павінавачвалі ў сувязях з Крэмлём, то цяпер яна канкрэтна выступае супраць Расіі, то альтэрнатыва для Германії зусім іншы каленкор. Ці змогуць яны па нейкіх пытаннях дамовіцца у межах той же самага Еўрапарламенту? А вось гэта якраз таки для гэтых партый галоўная праблема. Яны у ім супрацоўніцтва вельмі цяжка даецца. Па-першае, гэта ўсё партыі, яны нацыяналістычныя. А вось калі мы возьмем там нацыяналістычную французскую партыю, то нацыяналістычная, як тая ж партыя Марин Ле Пен, то нацыяналістычнай французскай партыі вельмі цяжка дамовіцца з нямецкай нацыяналістычнай партыі, паколькі ў іх, як у нацыяналістаў, у іх розныя погляды на шмат якія рэчы, рознае стаўленне, напрыклад, да мінулага. Што стала апошняй кропляй для Марин Ле Пен? Галоўны кандыдат партыі альтэрнатывы для Германії на гэтых выбарах у Еўрапарламент Максіміліан Кра даў інтэрв'ю італьянскаму выданню «Рэпубліка», і ў гэтым выданні я не скажу, што ён там станоўча выказаўся пра СС. Не, станоўчым гэта выказванне не было. Яно было прыкладна ў такім накірунку, што не ўсе тыя людзі, якія служылі ў СС, яны былі забойцамі і іншыя злачынцамі, і ў гэтым накірунку. Пасля таго, як ён зрабіў гэтае выказванне, быў адразу жорсткі адказ з боку Ле Пен, што яна супрацоўнічаць з альтэрнатывай для Германії больш не будзе. Таму што Ле Пен, яна працуе ў іншым накірунку. Яна імкнецца прадэманстраваць, што яе партыя нармалізуецца. Яна становіцца нармальнай партыяй, яна адмаўляецца ад радыкалізму. Гэта тая партыя, за якую можна галасаваць, лічачы сябе таксама прыстойным чалавекам. Гэта не тое, чым ты не можаш прызнацца, бо гэта выглядае вельмі дрэнна. Вось гэта такі яскравы прыклад. Тыя ж правыя радыкалы альбо ультраправыя, яны ў Еўропе вельмі розныя. І супрацоўніцтва у іх цяжка атрымліваецца. І пазіцыі, як вы слушна сказалі, у іх розныя. Калі мы паглядзім на Італію, Джорджа Мелоні з партыі «Браты італьянцы», партыя, якая выйграла гэтыя выбары ў Еўрапарламент у Італіі. Яна упэўнена падтрымлівае Украіну, з першага дня ва ўрадзе падтрымлівае Украіну. Іншая справа, што Італія там асаблівая паставак зброі з боку Італіі-то няма, але ўсё ж такі дыпламатычная і іншая падтрымка з боку Італіі ёсць. Італія не выступае супраць санкцыяў, і гэта не гледзячы на тое, што ў сённяшнім італьянскім урадзе прысутнічаюць людзі з партыі Берлусконі, з Легі Матэо Сальвіні, так партыі, якія, хутчэй не тое, што яны арыентаваліся на Расію, яны ставіліся роўна, нават прыязна да Расіі. Але яны свае погляды шмат у чым змяняюць. Так што гэтыя альянсы паміж Расіяй і еўрапейскімі ультраправамі, яны маюць такі часта сітуатыўны характар. І, дарэчы, ультраправыя, яны ў прынцыпе ненадзейныя партнёры. І гэтае расчараванне, яно ж у Расіі вельмі бачнае. Яны там і фінансавалі кампанію Марин Ле Пен, і яны яе так расхвальвалі. Нават Пуцін адмыслова з Ле Пен сустракаўся. А што зараз кажа Ле Пен? Што ад яе зараз чуваць? Гэта ўсё для Расіі непрыемна. І тут узнікае пытанне, хто каго выкарыстоўвае. Альтэрнатыва для Германії, яна не супраць, чым є праблема выкарыстаць расійскую дапамогу. У тым сэнсе, калі Расія падтрымлівае, калі Расія гатовая рабіць тыя крокі, якія ў інтарэсах партыі, якія дапамагаюць гэтай партыі, яны з задавальненнем на гэта ідуць. Для іх праблемай не з'яўляецца гэта. Яны прагматыкі, яны жадаюць дасягнуць адпаведных палітычных мэтаў. Калі гэтых мэтаў можна дасягнуць з дапамогай Расіі, значыцца з дапамогай Расіі. Я б хацеў яшчэ момант такога палітычнага і не толькі палітычнага супрацьстаяння ці напружанасці паміж Макронам і Шольцам. Что там адбываецца? Шольц, дакладней Макрон, ініцыянаваў стварэнне кааліцыі пэўнай, дасылаць там інструктароў вайсковых ва Ўкраіну, а запрашэнне Германії і Шольцу не скіравалі.
с аднаго боку лагічна, тому что Шольц заявіў, что не будзе как бы удзельнічаць у адпраўцы вайскоўцаў ва Украіну. З другого боку і ЗША тое ж заяўлялі, але ў ЗША запрашэнне адпраўленае, і плюс там все ж таки апошнім часам досыць такія ваяўнічыя заявы той же Шольц рабіў. Так да чаго можа прывесці увогуле гэтае такое напружанне і нейкае такое супрацьстаянне? Ну я прызнаў, што я гэта напружанне не перабольшваў. Яны што Шольц, што Макрон, яны прагматыкі, яны разумеюць, што ім разам працаваць. Так, можа у іх адносіны зараз і далёка не самыя лепшыя, і Макрону відавочна гэтая стрыманая Шольца не падабаецца, але ён сыходзіць з таго, што вось гэты чалавек будзе заставацца канцлерам Германії, будзе заставацца на чале нямецкага ўрада, значыцца з ім і трэба і надалей супрацоўнічаць. Вось у гэтым сэнсе. Што тычыцца французскіх ініцыятываў, то тут, канешне, ставіцца для іх трэба асцярожна. Макрон, ён схільны вось да такіх публічных крокаў, прыгожых крокаў. І у яго атрымліваецца, дарэчы, як гэта атрымлівалася і ў брытанцаў, і атрымліваецца ў брытанцаў, ён тую дапамогу, якую Францыя аказвае Украіне, якая безумоўна прысутнічае, але у яго атрымліваецца яе такім чынам прадэманстраваць, такім чынам паказаць, што складваецца ўяўленне, што лёс Украіны залежыць цалкам ад нейкіх паставак з боку Великабрытаніі і з боку Францыі. Калі ж мы паглядзім на статыстыку, як яно выглядае, хто што пастаўляе, ну дык на другім месцы то ідзе не Францыя і не Великабрытанія, на другім месцы ідзе Германія. Але нямецкіх уладаў не атрымліваецца належным чынам гэта прыпаднесці і паказаць, што Германія робіць. У выпадку Германії тут сітуацыя такая, вельмі непрыемная з нямецкага боку. Тое, што немцы не робяць, заўважаюць. І пра гэта шмат гавораць. Гэта тэма таурусаў. Тэма таурусаў зараз тое, што Германія не жадае накіроўваць у Украіну сваіх вайскоўцаў, якія б вучылі украінцаў. Гэта ўсё прысутнічае. І вось гэты негатыўны імідж тым самым узмацняецца. Тое, што Германія ў сваю чаргу робіць, і сапраўды робіць, і шмат робіць, гэта не заўважаецца. А вось у Францыі ўсё наадварот, што Францыя не робіць, не заўважаецца, што Францыя робіць, заўважаецца. Вось нават тое ж пытанне з гэтымі знішчальнікамі, якія збіраецца паставіць Макрон. Гэта вельмі добрае, гэта вельмі важнае пытанне. І гэта, канешне, добра. І гэта той крок, які патрэбны. Але ўзнікае пытанне, а чаму зараз? Чаму, калі там тая ж Данія, Бельгія, Нідерланды прымалі рашэнне пра пастаўкі F-16? Чаму гэта Францыя не рабіла ў тыя часы? Што тычыцца навучання украінцаў, тут супярэчлівая інфармацыя. Альбо іх ужо даўно вучаць, каб працаваць з гэтымі знішчальнікамі, на гэтых знішчальніках, альбо гэта толькі пачнецца. Колькі іх увогуле будзе, там таксама супярэчлівыя дадзеныя. 5, 12, 20. Там зможа Францыя іх сама паставіць, альбо Францыя павінна іх яшчэ спачатку набыць у той жа Грэцыі і потым паставіць. Гэта ўсё пытанне. Ну і галоўнае, ці яны сапраўды дапамогуць, ці яны настолькі эфектыўныя, гэта ўжо пытанне для ваенных экспертаў, канешне, тут розныя погляды выказваюцца. Ці яны, напрыклад, такія ж эфектыўныя, як F-16 амерыканскія. Усё гэта пытанні, якія трэба ўздымаць і пра якія трэба разважаць. Але яны ўсе адыходзяць на другі план. Калі на першы план выходзіць Макрон і кажа, вось я адзіны ў Еўропе фактычна, хто хоча выратаваць Украіну. Я рашучы, я гатовы, я зразумеў, у якім становішчы знаходзіцца Еўропа, я буду Еўропу ратаваць. Ну і, канешне, тут ёсць побач адзін дзядзька, які далёка не ўсё зразумеў, які паводзіць сябе сціпла, які такі нерашучы, які вось такі бухгалтар, які вось узважвае гэта. Маецца на ўвазе Шольц. Ну, на фоне Шольца Макрон, канешне, выглядае ва ўспрыянці, в украінскім успрыяцці, канешне, куды лепш. Я думаю, што калі будуць ва Ўкраіне ў бліжэйшым часам праводзіцца апытанні, думаю, што Макрон можа нават стаць самым папулярным замежным палітыкам ва Ўкраіне. Ну, у Шольца такога відавочна не будзе.
Ну так, вернемся бліжэй да Беларусі, але таксама ў звязку з міграцыйным крызісам. Усё ж таки адна справа, калі мы кажам пра усю Еўропу, яе там рэакцыю магчымую гэтак далей, але ёсць канкрэтная краіна Польшча, для якой гэта вось відавочна актуальнае пытанне. Я уже не кажу, хотя что тут не казаць, гэта самое такое важный чыннік забойства, смерти польскага памежніка. І вось інфармацыя прыйшла, что за 3 дні з 7 по 9 чэрвеня на беларуска-польскай мяжы было зафіксавана больш за 430 спроб незаконнага перасячэння мяжы. 430 спроб. Больш за тое, это нелегальныя мігранты, так званыя, яны ўсё больш нахабныя становяцца. Не толькі ўжо там нейкія веткі кідаюць у польскіх памежнікаў, камяні, петарды і гэтак далей. То есть вот Польша, ну такое так выглядае, мусіць неяк все ж таки неяк рэзка і жорстка адрэагаваць на гэтую сітуацыю. Якой можа быць рэакцыя? Ну, Польша сапраўды асаблівых магчымасцяў-то не застаецца, бо гэта ж яшчэ і ўнутрыпалітычная тэма. Калі сённяшні ўрад Туска не адрэагуе патрэбным чынам, то гэта выключае адпаведную рэакцыю з боку апазіцыі, а ўнутрыпалітычнае становішча ў Польшчы яно ж застаецца, назовем гэта так, досыць напружаным. Таму ўся палітычная логіка вымушае Туска дзейнічаць усё больш і больш радыкальна і адказваць на гэта жорсткімі рашучымі мерамі. Я думаю, што сапраўды гэтыя меры жорсткія і рашучыя будуць, тым больш, што вось ужо былі ахвяры з польскага боку. Ды і вопыт ён Польшы вядомы. Ну, у 21 годзе, канешне, Польшу крытыкавалі, у тым жа еўразвязе крытыкавалі за тое, што людзей не прапусцілі, што мяжу ахоўвалі, што рэакцыя была жорсткая, але польскі ўрад тагачасны пісаўскі, ён жа гэта вытрымаў, яны проста не звярталі ўвагу на гэтую замежную крытыку, і крытыка паступова знікла. Я б нават сказаў, што такой жорсткай яна і не была. Яна была, канешне, але вось яна досыць хутка яна знікла. А зараз сітуацыя ўжо іншая, знешнепалітычная сітуацыя іншая. Міграцыйная тэма распальвае варожасць у еўрапейскім грамадстве. Гэта галоўная паступова тэма становіцца. Гэта тэма, пра якую кажуць, што лёс будучыні еўразвяза залежыць ад вырашэння міграцыйнага пытання. Таму нават калі сёння Польша будзе прыбягаць да розных радыкальных метадаў пры ахове мяжы і нават выкарыстання зброі, усё магчымае, тут можна шмат чаго ўявіць. Я думаю, што крытыкі, асабліва жорсткай крытыкі, Польша тут чакаць не мусіць. Калі еўразвяз і будзе рэагаваць, асабліва ў гэтай фазе пасля выбараў Еўрапарламенту, рэакцыя яна будзе, калі ўвогуле будзе, досыць лагоднай. Цяпер, што тычыцца радыкалізму тых людзей, якія імкнуцца вось гэтую мяжу перайсці, штурмуюць гэтую мяжу, нападаюць на польскіх вайскоўцаў. Тут узнікае прынцыповае цікавае пытанне. Роля Масквы і Мінска ў гэтай гісторыі. Ці гэтым людзям даюць адпаведныя загады альбо адпаведныя рэкамендацыі, ці яны атрымліваюць адпаведную зброю, ножы і ўсё, што іншае, што там выкарыстоўваецца для гэтага, то бок іх рыхтуюць да такой радыкалізацыі, правакуючы палякаў на адпаведныя адказы. Гэта першы момант, гэта магчыма. І зноў жа, гэта я тэарэтычна пакуль вылучаю гіпотэзы. Другі варыянт, што проста беларускі бок і расійскі бок на гэта заплюшчваюць вочы. То бок рабіце там што жадаеце. Мы не будзем вам не дапамагаць, мы не будзем гэта вам нейкім чынам перашкаджаць. Якім чынам гэта адбываецца? Пытанне адкрытае. І першы варыянт цалкам магчымы, і другі варыянт я таксама не выключаў. Відавочна, што галоўным бенефіцыярам ад праблемаў на мяжы з'яўляецца Расійская Федэрацыя. Бо ў Расіі дакладна разумеюць, што з дапамогай міграцыйнага пытання можна паўплываць на становішча ў Еўразвязе. Акрамя таго, усе гэтыя выпадкі на мяжы іх можна выкарыстоўваць для далейшай эскалацыі.
іх можна таксама выкарыстоўваць у прапагандзе. З іх дапамогай можна распальваць варожасць супраць Польшчы і других заходніх краінаў на Блізкім Усходзе, напрыклад, у Азіі. Калі казаць, вось глядзіце, мусульмане і афрыканцы прыбываюць, мусульмане, напрыклад, з той же Сірыі, альбо афрыканцы там з Эрытрэі, Самалі, яны прыбываюць на мяжу, яны імкнуцца ў Еўропу, у гэты рай на зямлі, а што з імі робяць? А ў іх страляюць, а іх б'юць і іншае. То бок выкарыстоўваць гэтыя наратывы для распальвання варожасці супраць Захада, гэта выдатная тэма для расійскай прапаганды. І яны гэтым таксама ўжо займаюцца. Іншае пытанне — гэта Лукашенко. Наколькі Лукашенко тут самастойны ў пытаннях мяжы? Думаю, асабліва не самастойны. Лукашенко — гэта інструмент расійскай палітыкі. У Лукашенко ёсць вопыт 21 года. Гэта вопыт дрэнны. Лукашенко ў 21 годзе паспрабаваў сваім міграцыйным крызісам. Міграцыйны крызіс імя Александра Григоровича Лукашэнкі скончыўся выразнай, буйной паразай беларускіх уладаў. Лукашенко не дамогся нічога. Ніхто з ім не пайшоў на сур'ёзныя перамовы. Ангела Меркель яго абыграла. Уцекачоў ён не змог перакінуць на тэрыторыю Польшчы, потым ужо ў апошняй фазе гэтага крызісу. І ён вымушаны быў спыніцца. Хутчэй за ўсё, не вымушаны быў спыніцца, яго спынілі. Ён сваіх мэтаў не дамогся. Размову пра санкцыі не пачалося, альбо там пра змягчэнне санкцый, усё астатняе, на што Лукашенко разлічваў. І што Лукашенко рабіў пасля 21 года? Ён не адмаўляўся ад міграцыйнай гульні, ён гуляў і працягваў гуляць, але ён паводзіў сябе асцярожна. Асцярожна, каб не ісці на дадатковую эскалацыю, бо дадатковыя санкцыі, узмацненне рэжыму на мяжы — гэта не адпавядае інтарэсам Лукашэнкі. Я думаю, што Лукашенко яшчэ пра сябе, прынамсі, разважае, напэўна, праз тое, што можа сітуацыя калісьці зменіцца, і ён можа будзе весці нейкія перамовы з Захадам, у яго пашырыцца поле для манёвра. Ён разумее, чым больш актыўна ён удзельнічае ў расійскіх аперацыях на мяжы, тым больш абмежаванымі становяцца яго магчымасці. Гэта не ў яго інтарэсах. Але ён тут, як мне падаецца, не вырашае. Калі Масква лічыць патрэбным пагоршыць сітуацыю, узмацніць, пайсці на дадатковую эскалацыю, то тут Лукашенко можа, канешне, давесці да Пуціна свае аргументы, і на гэтым усё скончыцца. А далей будзе так, як вырашыць Путін. Калі Путін вырашыць даслаць гэтых людзей ўсё большай і большай колькасці, яны будуць прыходзіць. І зараз у сённяшняй сітуацыі зусім іншыя магчымасці. У 21 годзе Лукашенко працаваў. Гэта ён там знаходзіў, я маю на ўвазе, рэжым знаходзіў людзей у іракскім Курдыстане і дастаўлялі іх у Мінск і іншае. То бок галоўны Масква хутчэй назірала за тым, што адбываецца. Працаваў лукашэнкаўскі бок. Зараз тыя людзі, якіх перапраўляюць праз мяжу, ёсць адпаведная нямецкая статыстыка сярод тых, хто дасягнуў Германію. Пераважная большасць тых людзей, якія патрапілі ў Германію, яны прыязджаюць у Еўропу з расійскімі візамі. Яны атрымліваюць візы расійскія ўжо ў сваіх краінах, у Эфіопіі, у Самалі, і з гэтымі візамі яны прылятаюць у Маскву альбо ў Санкт-Петербург і потым ужо накіроўваюцца ў Беларусь. То бок у сённяшнім міграцыйным крызісе Расія не толькі назірае, Расія яшчэ актыўна гуляе. І мы ж, канешне, разумеем, што магчымасці Расіі, каб пагоршыць сітуацыю, каб значна павялічыць хвалю мігрантаў, што ў Расіі зусім іншыя магчымасці, чым у Лукашэнкі. Дарэчы, вось Путін на сваёй там апошняйнейкай прамове прэс-канферэнцыі заявіў пра тое, што толькі нейкія недалёкія людзі могуць казаць пра тое, што мы там хочам нейкай вайны з НАТО, не будзе ніякага нападу, вайны не будзе і гэтак далей. І аналітыкі кажуць пра тое, што Расія ўзяла такі накірунак на працяглую вайну, на спробу высмаліць Украіну, каб у іх просто скончыліся рэсурсы, як чалавечыя, так і фінансавыя і ўсе астатнія. С аднаго боку,
ці можна верыць Пуціну? Ён же ж свой час таксама там гаварыў, якія там вайна, якія напады на Украіну і ўсё астатняе. А з другога боку, вось гэтая новая тактыка, яна все ж таки змяншае пагрозу таго, што прымусяць Лукашэнку накіраваць і беларускія войскі ва Украіну, ці не? Ну, давайте пачнем с Путиным. Тут же гісторыя вельмі простая. Калі ў паўсядзённым жыцці вы маеце справу з чалавекам, які вам хлусіць один раз, два разы, три разы, 5 разоў. І вось 5 разоў гэты чалавек сістэматычна хлусіць. І ў 6-й раз ён вам нешта зноў кажа. І вось так упэўнена кажа: ну як же, ну гэта ж абавязкова так будзе. Ну гэта будзе вельмі наіўна і недальнабачна з вашага боку, калі вы ў 6-й раз паверыце чалавеку, які вам ужо 5 разоў схлусіў. Ну вось так і з Пуціным. Ну гэта класічны прыклад хлуса яшчэ да таго з чэкісцкім бэкграундам, дзе хлусня з'яўляецца вельмі важнай прафесійнай якасцю. Гэтага чалавека вучылі прафесійна хлусіць. Ну, ён і напэўна нядрэнна вучылі. Так што успрымаць пуцінскія словы ўсур'ёз я б тут бы увогуле бы не стаў. Вось. Так што з Пуціным, мне падаецца, як, дарэчы, з Лукашэнкам, сітуацыя досыць зразумелая. Што тычыцца вось беларускай арміі, нейкага выкарыстання беларускага войска, то это ізноў жа хутчэй маскоўскае пытанне. Лукашенко гэтага зразумела не хоча. Лукашенко, ён жа дбае пра ўласныя інтарэсы, ён жадае стабільнасці, ён не хоча ўмешвацца ў нейкія дадатковыя канфлікты, якія не прынясуць яму бенефітаў, нейкіх станоўчых эфектаў. Калі ўсё ж таки Расія свайго боку, а так выглядае, прынамсі, эканамічны аналіз ён выглядае менавіта так, што яны робяць стаўку на доўгатэрміновую вайну. Калі яны робяць стаўку на доўгатэрміновую вайну, то ў гэтай доўгатэрміновай вайне могуць спатрэбіцца і розныя рэсурсы. У тым ліку рэсурсамі з'яўляюцца і тэрыторыя Беларусі, і беларуская армія. Мне, конечно, могуць сказаць, што такое беларуская армія? На што вартая, чаго вартая беларуская армія? Ці сапраўды гэта нейкая сур'ёзная, можа быць, сур'ёзная вайсковая дапамога для Расійскай Федэрацыі? У сённяшняй сітуацыі не. В сённяшняй сітуацыі не мае ніякага сэнсу выкарыстоўваць беларускую армію на фронте. Гэта ўсё так, але ж сітуацыя, яна можа змяніцца, яна можа прынцыпова змяніцца для Расійскай Федэрацыі. І Расія разлічвае на гэты беларускі рэсурс. І сітуацыя можа быць такім, што яна гэты рэсурс выкарыстае. Гэта можа быць яшчэ адзін наступ супраць Украіны з тэрыторыі Беларусі. Гэта могуць быць удары по тэрыторыі Украіны з тэрыторыі Беларусі. Гэта можа быць дадатковае размяшчэнне расійскіх войскаў на мяжы з краінамі НАТО, чтобы, так бы мовіць, дадаткова натаўцаў папужаць і іншае. І, канешне, і самы радыкальны варыянт, ён магчымы, што калі-небудзь Расіі спатрэбіцца і беларускі ваенны рэсурс, который можа быць кінуты ў гэтую вайну. Так бы радыкальна я гэта не выключаў. Мы гэтага ўсе не жадаем. Але тое, што мы гэтага не жадаем, не азначае, што мы павінны заплюшчыць вочы на рэчаіснасць і сказаць, мы не будзем абмяркоўваць дрэнныя сцэнарыі, таму што яны нам не падабаюцца. Гэта будзе з гісторыі Пуціна, які кажа, ён жа не тлумачыць, чаму Расія не збіраецца нападаць на НАТО. Вось які цікавы момант. Ён толькі кажа пра тое, што мы гэта не збіраемся. Гэта ж глупства. Паглядзіце, якія мы добрыя, якія мы белыя пушыстыя. Мы ж ніколі ні на кого не нападаем. Мы ж да ўсіх ставімся прыязна. Мы ж такія міралюбівыя і іншае. А факты дзе? Вось як любіць казаць Лукашенко, факты на стол. Вось калі мы на факты паглядзім, на тое, што робіць Расійская Федэрацыя, то тут пра ўсе гэтыя пуцінскія заявы нават няма пра што размаўляць. Дарэчы, факты на стол можна з іншага боку ужыць. Белпол склаў спіс з больш як 30 беларускіх прадпрыемстваў, якія працуюць на расійскую абаронку. Ужо не адзін раз казалі пра тое, што працуюць беларускія прадпрыемствы, а вот вам канкрэтны спіс, і ў ім больш за 30 прадпрыемстваў сур'ёзных, і это не поўны спіс. Як гэта мяняе пазіцыю Беларусі
з пункту гледжання законных целей? Ну, прынцыпова беларуская эканоміка і з'яўляецца часткай расійскай ваеннай эканомікі. Лукашенко на гэта ідзе, ён бачыць для сябе магчымасць на гэтым зарабіць. Вось ён выкарыстоўвае сітуацыю, гэта з яго пункта гледжання абсалютна лагічныя паводзіны. Гэта бачыць ва ўкраіне, гэта бачыць таксама на захадзе. Я не выключаю, што вось супраць усіх гэтых прадпрыемстваў паступова можа будуць вводзіцца нейкія санкцыі. Іншая справа, наколькі гэта пагоршыць становішча гэтых прадпрыемстваў, наколькі санкцыі могуць быць для іх адчувальныя. У прынцыпе, я не думаю, што гэта можа стаць прычынай для нейкіх такіх вось украінскіх атакаў, нейкіх удараў па тэрыторыі Беларусі. У Украіны з Лукашэнкам склаўся такі пэўны статус-кво, што Лукашенко больш актыўна не ўдзельнічае ў вайне, з тэрыторыі Беларусі не адбываецца удараў па тэрыторыі Украіны, беларускіх войскаў няма в Украіне, а Украіна ў сваю чаргу не наносіць удараў па тэрыторыі Беларусі. Але гэта вельмі такая хісткая сітуацыя. Хто яго знае, як зменіцца сітуацыя, як зменіцца становішча і што ў выніку высветліцца. Но я не думаю, шчыра кажучы, што праца на расійскую ваенную прамысловасць яна нейкім чынам паўплывае. Хаця з другога боку, я думаю, што ва ўкраіне жадаючых, асабліва і ва ўкраінскім ваенным кіраўніцтве, і ва ўкраінскім грамадзянскім кіраўніцтве, цывільным кіраўніцтве, у іх хапае там жадаючых, якія лічаць, што Лукашенку трэба наказаць за тое, што ён зрабіў у 22-м годзе. І, дарэчы, магчымасці ў іх пэўна ёсць. Калі мы бачым, што зараз адбываецца на тэрыторыі Расіі, якія удары наносяцца па тэрыторыі Беларусі, па тэрыторыі Расіі, то я думаю, што Лукашенко выдатна разумее, што яго чакае, калі ён будзе сябе паводзіць неналежным чынам. Тым больш, што я думаю, што для Украіны паразіць нейкія аб'екты на тэрыторыі Беларусі, гэта было б нават куды больш лёгкай справай, чым тое, што яны робяць на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Яны гэта і не робяць. Пакуль гэты хісткі статус-кво захаваўся. Но, ізноў жа, ён вельмі хісткі. Сітуацыя можа змяніцца ў любой момант. После неудачных попыток втянуть нас в эпидемию цветных революций, задавить экономическими санкциями некоторые особо горячие головы на Западе вынашивают планы применения военной силы против нашего государства. Это было не сообщение Софинформбюро 43-го года и 41-го. Это было заява так званого министра обороны Беларуси Виктора Хренина 10 чэрвеня бягучага года. Адразу хочу сказать, что Александр Фридман хоть и знаходится на захадзе, але до таких гарачых галоў дачынення не мае, не ў спісе ён гэтых людзей. Ну и на завершение, спадар Александр, акт ад дэмакратыі у Беларусі, які плануе прыняць Кангрэс ЗША, як вы яго ацэньваеце? І вось акурат таки стало вядома, что бліжэйшымі днямі с 11 по 13, здаецца, у ЗША у тым же самым Кангрэсе будзе выступаць Ціхановская, сустракацца с іншымі высокімі чыноўнікамі і Дзярждэпа і гэтак далей. Гэта нейкім чынам ўсё ж таки паспрыяе адносінам паміж ЗША і дэмсіламі, зменіць нейкую сітуацыю? Не, вот як вы ўвогуле ацэньваеце это ўсё? Ну, гэта ізноў жа, гэта падкрэслівае, што гэтыя адносіны ёсць і што гэтыя адносіны развіваюцца. І гэта, канешне, для дэмакратычных сілаў вельмі добры крок, што яны абапіраюцца, што яны могуць абапірацца у сваёй барацьбе на дапамогу і на падтрымку Злучаных Штатаў. Гэта ўсё так. Гэта той палітычны капітал, якім Ціхановская валодае і якога у іншых беларускіх палітыкаў няма і відавочна бліжэйшым часам прынамсі не будзе. Так што Ціхановская гэты капітал назапашвае. Пакуль на дадзены момант усе гэтыя кантакты яны не даюць, уласна кажучы, сур'ёзнага ўплыва, не даюць на сітуацыю Беларусі. Гэта ўсё так.
і сітуацыю на Беларусі, канешне, усе гэтыя акты альбо заявы, якія прымаюцца Злучанымі Штатамі, яны на сітуацыю не ўплываюць, сур'ёзна не ўплываюць, але гэта капітал, вось менавіта капітал, які ў пэўны момант можа быць выкарыстаны. Калі ён ёсць, гэта ўжо добрая справа. Абставіны сёння і ў Еўропе, і ў звязку з вайной яны могуць скласціся такім чынам, што вось гэтая падтрымка Злучаных Штатаў яна будзе вырашальнай. І нават калі ў Беларусі будзе адбывацца нейкі транзіт улады альбо перамовы з Лукашэнкам, альбо ўжо ў постлукашэнкаўскую эпоху, то вось гэты капітал, гэта заходняя падтрымка, яна зможа для дэмакратычных сіл адыграць важную ролю. Гэта тое, што яны могуць прадэманстраваць. З намі трэба размаўляць, мы фактар, таму што мы карыстаемся падтрымкай захаду. Дарэчы, вось толькі што побачыў навіну, што прэм'ер Баварыі заклікаў як мага хутчэй правесці выбары ў Германіі пасля правалу партыі Шольца на выбарах. Это прэм'ер-міністр Баварыі Маркус Зедер з апазіцыйнай ХСС. Вось такую прапанову выдаў. Ці будзе тут такі ж самы варыянт, як у сітуацыі з Макронам, ці не, ці тут іншы ўсё ж такі расклад? Хрысціянскія дэмакраты яны ўжо з учарашняга дня гэта паўтараюць гэтыя патрабаванні, і тое, што Макрон ідзе на гэтыя выбары, ён гэта дало ім таксама такую дадатковую увагу да іх прапаноў. Ну тут ёсць, канешне, адрозненне. Макрон ідзе на парламенцкія выбары, Макрон не ідзе на прэзідэнт, і Макрон не сыходзіць у адстаўку. Што тычыцца Шольца, для Шольца фактычна ў сённяшніх умовах пайсці на новыя выбары, гэта значыць сысці ў адстаўку, бо пазіцыі партыі, яго партыі, сацыял-дэмакратычнай партыі, яны вельмі дрэнныя. Так што мы тут з'яўляемся назіральнікамі над палітычнымі гульнямі, і гэта будзе працягвацца. Но відавочна, што сацыял-дэмакраты і астатнія удзельнікі кааліцыі, зялёныя і свабодныя дэмакраты, яны на гэта не пойдуць, асабліва зялёныя і сацыял-дэмакраты, ну бо яны бачаць, што вынікі будуць для іх вельмі дрэннымі на сённяшні момант. У іх яшчэ ёсць час да выбараў у наступным годзе. За гэты час можа шмат што змяніцца. Пакуль не выглядае так, што ў Шольца ёсць яшчэ палітычная альтэрнатыва. І пытанні вакол Шольца будуць узнімацца шмат і шмат. Мне цяжка на дадзены момант уявіць, што сацыял-дэмакраты пайдуць на выбары, калі нават гэта будуць выбары ў гэтым годзе, альбо як яны маюць адбыцца ў наступным годзе, што яны пайдуць Шольца. Хутчэй за ўсё, час Шольца ён паступова сыходзіць. Але ўсё ж таки на дадзены момант пакуль не выглядае. На дадзены момант пакуль не выглядае так, што ў Германіі адбудуцца надзвычайныя парламенцкія выбары. Хутчэй за ўсё дыскусія будзе ісці, але на гэтым усё і скончыцца. Дзякуй вялікі Александра Фридману. Раю усім подписываться на телеграм-канал Александра Фридмана, калі для вас гэта бяспечна. Ну і не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорада, таксама захоўваючы меры бяспекі. Але калі гэта бяспечна, расшэрвайце, націскайце на званочак, подписывайтеся, пакідайце свае каментары, задавайте пытанні. Мы не спыняемся, с Александром развітваемся, але не спыняемся. Гэта вялікі стрым, і у нас будуць адразу зараз чарговыя госці, арганізатары гучна феста, прадстаўнікі Free Беларусь цэнтра Паліна Бродзік і беларускага пэна Тацяна Недбай. Так што не адыходзьце далёка, а са спадаром Александром Фридманам я развітваюся да наступнай нашай сустрэчы. Жыве Беларусь, да сустрэчы. Жыве.
Вітаю ўсіх яшчэ раз. Ну, найперш тых, хто далучыўся да нас наноў, а мы працягваем наш вялікі стрым, і як мы вам і абяцалі, зараз паговорым пра вельмі цікавую культурніцкую з'яву, і прэзентаваць яе нам будуць две выдатныя арганізатаршы гэтага выбітнага мерапрыемства. Кіраўніца Free Belarus Центр, сяброўка каардынацыйнай рады як другога, так і трэцяга склікання, Паліна Бродзік, і паэтка, старшыня беларускага ПН-цэнтра і сябра аргкамітэта прадмовы Тацяна Недбай. Што? Беларускага ПНа. Зараз мы без цэнтра. Беларускага ПНа просто. Хорошо. Ну, караці кажучы, Тацяна ўсё адно Недбай, хоць і ПН без цэнтра. Ну што ж, Гучна фест. Давайте для тых, хто, можа быць, не меў шчасця і радасці і магчымасці завітаць у мінулым годзе на гэта мерапрыемства, хто пра яго ніколі не чуў. Як нарадзілася ідэя, што з сябе ўяўляе Гучна фест і якім чынам Free Belarus Центр і беларускі ПН сумясціліся ў гэтай падзеі. Давайте, Полина, почнем с вас. Давайте. Добрый день. Хочу таксама яшчэ одну завагу сказаць. Арганізатаркі, не арганізатаршы. Гэта зусім розныя канатацыі ў гэтых двух суфіксах. Ну, але калі ўсё ж такі пераходзіць уже непасрэдна да мерапрыемства, зарадзілася яно не ў мінулым годзе нават, а значна раней яшчэ ў Кіеве, калі Free Belarus Центр выключна там знаходзіўся у 21 годзе, і ў гэтым годзе мы ўжо будзем ажно 4-й раз яго арганізоўваць, і 3-й раз у Варшаве непасрэдна. Гэта фестываль беларускай культуры і актывізма, які накіраваны на тое, каб, ну, па-першае, паміж сабой, паміж беларусамі і беларускамі мець такую магчымасць сустракацца там раз ці некалькі разоў на год, слухаць сучасную беларускую музыку, абмяркоўваць сучасныя сацыяльна-палітычныя там падзеі, пытанні, цікавыя рэчы, безумоўна знаёміцца з сучаснай беларускай літаратурай, пра гэта мы асобна паразмаўляем, ну і таксама знаёміцца з беларускімі грамадскімі арганізацыямі, якія важны складнік нашага фестываля. Ну і такім чынам ён складаецца ў асноўным з 4 зон, то бок музычная, літаратурная, грамадскія арганізацыі, і забыла я яшчэ сказаць с-арт-маркета. Гэта таксама немалаважная частка, таму што ўсё ж такі мы размаўляем пра культуру. І вось менавіта гэтыя 4 зоны можна будзе знову знайсці на беразе Віслы 29 чэрвеня паміж музеем Каперніка і музеем сучаснага мастацтва. Выдатнейшая лакацыя, дзе ў гэтым годзе мы зможам яшчэ больш прыдзеліць увагі кожнай з гэтых зон, зрабіць усё значна больш маштабней, чым было ў мінулым годзе, ну і атрымаць значно больш задавальнення. Так вот аж заслухаліся мы з тобой, да, Тацяна? Але ўсё ж таки, якая сувязь паміж Free Belarus Цэнтрам і беларускім ПНам, калі яна нарадзілася, і якім чынам, у якой колькасці вы падзяляеце арганізатарскія ўсе гэтыя выдаткі, умоўна кажучы, і колькі будзе прадстаўлена, якую ролю адыгрывае ПН-цэнтр? Беларускі ПН. Беларускі ПН, дзякуй вялікія. Тут адказвае на Free Belarus, на пляцоўцы, якую арганізуе Free Belarus Центр. Мы адказваем за арганізацыю літаратурнай сцэны. Ну і таксама маем свой стэнд на НДА-маркеце. Хацела б падзякаваць Free Belarus Центру за тое, што запрасілі нас да арганізацыі літаратурнай сцэны. Гэта тое, што мы добра ўмеем, можам і з чым з вялікай радасцю дапаможам. Тым больш, што разумеем, што такіх пляцовак для сустрэч, для офлайн-сустрэч не хапае, і асабліва ў эміграцыі мы вельмі, конечно, шкадуем, што не можам гэтага рабіць унутры Беларусі, але ў эміграцыі гэта патрэбна таксама, і тут гэта з'яўляецца такой нашай знітуючай сілай, знітуючым, можа быць, нават я б сказала так метафарычна вадкасцю, якая нас усіх робіць супольнасцю, якая нас усіх беларусаў трымае ў павесцы, трымае на адной хвалі, дапамагае быць знітаванымі нашым культурным прадуктам. І вось літаратурная сцэна, у якой прымуць удзел Света Бень, Анхела Эспіноса-Руіз, Ганна Кандрацюк, Наста Кудасова, Ганна Янкута, Тоні Лаждан, Уладзь Гарбацкі, Артур Камароўскі. І, безумоўна, гэта выдаўцы, кніжная прадукцыя якіх, я спадзяюся, будзе даступная таксама ў межах гэтага фестываля Гучна феста на беразе Віслы.
Я, может быть, протягну. Полина, у нас с тобой больше часу, так что мы сможем, вот просто Татьяна может не дочакаться завершения нашей размовы, тому мы будем яе найперш выпытывать. Як складалася литературная частка, хто сценар писал, хто выбирал гостей? Я прысутнічаў мінулым годзе, канешне, кантынгент, умоўна кажучы, быў падабраны шыкоўны, пачынаючы там ад Бахарэвіча, там Плотка і ну і гэтак далей, усіх не пералічыць. Як выбіралі цяпер? Што ж, я, па-першае, мушу сказаць, што акурат такі ў мінулым годзе ў мяне не было магчымасці быць на гучнафэсце, таму я не магу мець сваіх уражанняў пра тое, як гэта адбывалася, але сёлета беларускі ПН, які арганізуе менавіта літаратурную частку, супольна з Free Belarus цэнтрам мы вырашылі сканцэнтравацца на тым, што, можа быць, не да канца ўдалося зрабіць летась. Бо летась пераважна гэта была мужчынская частка, мужчынскія прадстаўнікі беларускай літаратуры. Таму сёлета мы, па-першае, вырашылі даць магчымасць жанчынам больш выказацца, больш месца заняць на літаратурнай сцэне, а па-другое і вырашылі тэматычна таксама так падумаць, каб гэта было тэма інклюзіўнасці, каб у нас была закранутая тэма жаночай літаратуры, каб была закранутая, каб мы так вот тэматычна таксама мелі нейкую канцэпцыю, а не проста падбіралі там на падставе нейкага пола удзельніцаў ці удзельнікаў дыскусіі. Таму тут мы маем дыскусію, маем размову, маем чыткі, маем розныя фарматы літаратурнай прысутнасці. Безумоўна, мы тут не абмяжоўваемся толькі жанчынамі. Так, як я кажу, у нас галоўнае гэта тэматычны падыход, і пад гэты тэматычны падыход мы падбіраем таксама розных жанчын, якія б маглі з розных пазіцый абмеркаваць тэму той же самай жаночай літаратуры. Я у такой сёння дзіўнай сітуацыі, як і досыць часта, бо з'яўляюся такой гаварашчай галавой ад беларускага ПН, а насамрэч гэтая праграма была б немагчымая без штодзённай працы наших коаардынатараў, якія займаюцца, гэта сярод іншага Іван Гоцманаў, які адказвае за арганізацыю літаратурнай сцэны, які тут, напэўна, галоўны чалавек, который ў ПН і галоўны эксперт, які гэтым займаецца, які ў кантакце з усімі аўтарамі і ў кантакце таксама з нашымі партнёрамі па арганізацыі. Ну і гэта іншая каманда ПН, якую тут, напэўна, я не магу называць з прычынаў бяспекі, хто мае дачыненне, то бок гэта некалькі чалавек, і мы вельмі ўсцешаныя тым, як у нас складаецца супраца з партнёрамі. Дзякуй вялікі за такі вельмі канструктыўны падыход. Это ўзаемна. Нешта дадаць хочаце да вот это літаратурнай часткі? То есть вот як тут супраца была, там не было такога, там, да прыкладу, у вас склалася першапачаткова, як вы задумывалі, свая канцэпцыя сёлетняга фестываля. Тут прыходзіць ПН со сваімі вось гэтымі гендернымі квотамі, и вы кажете: ребята, ну не знаю, вот у нас тут своя концепция, вы тут как бы, мы за, конечно, но вот может там не супадает. Вот як это працавала? Ну, якраз мяне пытанне гендерных квот ніколі так моцна не хвалявала. Як сёлета. Так, як падчас выбраў коордынацыйную раду. Ну, насамрэч, я хочу яшчэ дадаць трошкі, што ў мінулым годзе літаратурная сцэна была навінкай для нас і такім пэўным эксперыментам. Ён адбыўся вельмі ўдалым. І мы вырашылі працягнуць у гэтым годзе. Сапраўды, у тым годзе былі тыя імёны, якія вы назвалі. І вось, напрыклад, спадар Бахарэвіч хваліўся, што гэта была самая вялікая аўтограф-сесія ў яго жыцці. Ну і мы падумалі, ну калі ўсё так добра адбываецца, чаму б не зрабіць яшчэ лепш у гэтым годзе? І чаму б не запрасіць тых, у каго бывае менш магчымасцей, каго проста па замоўкванню менш запрашаюць, хто менш падсвечаны. З-за таго, што тэма, магчыма, можа быць трошачкі не такая мейнстрімавая, ці, можа быць, гэтыя імёны яшчэ не настолькі раскручаныя, падавалась бы, магчыма, камусьці. Але насамрэч якасць сённяшняга літаратурнага лайнапу нічым не горшая, чым у мінулым годзе. Значна цікавейшая, можа быць, нават для кагосьці. Ну і сапраўды больш інклюзіўная, тому што акрамя вось фем-тэматыкі ці фем-пісьма яшчэ будзе закранута ЛГБТQ тэматыка, што таксама не часта здараецца ў прынцыпе нашых культурніцкіх мерапрыемствах, таму мы вось спрабуем как бы пашыраць гарызонты бачання ў прынцыпе беларускай літаратуры. Ну і, канешне, мы хочам, каб з гэтым знаёміліся не толькі беларусы, але і палякі, якія могуць быць выпадковымі імінакамі, таму што тэрыторыя абсалютна адкрытая і доступ да фестываля адкрыты, але я спадзяюся,
што іх можа зацікавіць таксама гэтыя мерапрыемствы. Ну і плюс да таго мы плануем яшчэ разнастайныя дадатковыя дыскусіі акрамя літаратурнай сцэны, дзе можна будзе разам з польскімі калегамі абмеркаваць у прынцыпе, як спалучаюцца беларуская супольнасць, якая зараз тут знаходіцца ў экзіле, з той культурніцкай серадой, якая існуе ў Польшчы. Мы да гэтага пытання яшчэ вернемся, яно сапраўды вельмі важнае. Дарэчы, мне Бахарэвіч в мінулым годзе скардзіўся, не ведаю як пра фото вот это вот, а скардзіўся, што ніколі столькі не падпісываў кніжак і аўтографаў не пакідаў. Вось, автограф-сесія. Да, автограф-сесія. Колькі там вот давялося яму падпісваць. Я вось тэма прогучалі такія словы, я не магу ўсіх называць з пункту гледжання бяспекі. І не адзін раз і мы з разуменнем ставімся да таго, што не ўсе могуць публічыць свае імёны. Ёсць нават адмысловыя такія налепачкі, там, што мяне не фатаграфаваць, і гэта ўсё зразумела. Але для літаратара, вот, увогуле стан сённяшняго гэтага падзялення такога літаратура на тых, каму, ну, ужо как бы няма чаго, да, ўжо няма чаго губляць, і я тут спакойна выступаю, показываю сябе, і тым, хто вот как бы вымушана не публічны. Вот як это ўплывае на літаратуру, як это можа быць нейкім чынам улічана падчас такіх вось публічных мерапрыемстваў, як гучна фэст ці якія-небудзь іншыя такія літаратурныя імпрэзы. Ну, ведаеце, гэта сапраўды вельмі складанае пытанне. З аднаго боку, канешне, падчас публічных мерапрыемстваў тут кожны чалавек сам для сябе вырашае, калі ён ідзе, ён разумее, што ён можа быць сфотаграфаваны, ён можа быць зняты на відэа, і гэтыя фотаздымкі могуць быць апублікаваныя. Або калі пагаджаецца на ўдзел у мерапрыемстве, гэта таксама досыць такі, ну, гэта крок, і гэта уласная усвядомленая адказнасць і рашэнне ўласнае. Што ж тычыцца, у прынцыпе, літаратурнага працэса, то тут я хочу сказаць, што мы, як ПН, спрабуем у шкоду сабе, у шкоду нашай дзейнасці, таму што ўсё ж такі публічнасць, піяр і все гэтыя рэчы, яны не толькі літаратуры спрыяюць, але і існаванню нашай арганізацыі спрыяюць. Мы вымушаны ісці на крокі, калі дазваляем людзям ананімна ўдзельнічаць, калі мы робім вельмі шмат непублічных актыўнасцяў, дзеля таго, каб мы не пераўтварыліся ў эмігранцкую тусовачку і не сталі толькі існаваць для замежжа. Нам вельмі важна захаваць сувязь з Беларусю, з тымі, хто знаходзіцца ўнутры Беларусі, і ўключаць іх таксама ў нашы актыўнасці, рабіць іх часткай літаратурнага працэса, то бок рабіць. Яны і так частка літаратурнага працэса, хутчэй нам не адрывацца ад іх і не сыходзіць у нейкае асобнае плаванне. Канешне, ёсць людзі, якія прызнаюцца экстрэмістамі, альбо іх соцсеткі прызнаюцца экстрэмісцкімі, і тады, ну, дзеля бяспекі тыя, хто знаходзіцца ўнутры Беларусі, вымушаны адпісвацца ад гэтых крыніцаў інфармацыі, і такім чынам мы трацім людзей, трацім аўдыторыю вельмі часта, тыя, хто найбольшы гэты голас маюць. Вельмі трывожная інфармацыя пасля арганізацыі Дня волі. Ну, я зараз скажу, может быть, такую дзіўную рэч, але гэта рэальнасць, у якой мы жывем. Всё ж такі літаратура і культура, яны не на першых пазіцыях у спісе тых, каго рэпрэсуюць. Безумоўна, яны ёсць, кнігі прызнаюцца экстрэмісцкімі, аўтары прызнаюцца экстрэмістамі. Але мы разумеем таксама, што ў першую чаргу рукі рэпрэсіўнай машыны даходзяць да палітыкаў, да тых, хто пазіцыянуе сябе як прадстаўнікоў сілавога блока і гэтак далей, да журналістаў, да праваабаронцаў. Літаратура, яна таксама ёсць у гэтым спісе, і яна не пад канец спіса, але ўсё ж такі такім, як бы мы не зазналем. Я думаю, што яшчэ вельмі шмат што можна зрабіць кепскага і рэпрэсіўнага ў дачыненні да літаратуры і да літаратараў. Аднак вось гэтая сітуацыя з Днём волі, калі, здаецца, гэта безумоўна, гэта і палітычнае свята, але ідэнтычнасць, культурны складнік, гэта дастаткова маюць вялікі складнік у напаўненні гэтага свята Дня волі. І тое, што улады, рэжым рэпрэсуюць сёння тых, хто выступаў на Дні волі, гэта безумоўна
спрыяе, чаго тут ужо хаваць, спрыяе таму, што людзі уключаюць у сябе гэтую самацэнзуру і менш хацелі б выступаць на розных святах, у тым ліку культурніцкіх, бо нават калі яны самі ўжо ў бяспецы, не ў Беларусі, то ў іх там ёсць сваякі, за якія таксама рэжым, якіх таксама рэпрэсуе для таго, каб ціснуць на тых, хто знаходзіцца тут. Это, безумоўна, ўсё, гэта страшна, і мы да гэтага прывыклі, і гэта таксама страшна, таму што калі пра гэта пачынаеш расказваць замежнікам, а ў свеце зараз так шмат усяго адбываецца, што людзі не паспяваюць сачыць, не штодзённа знаходзяцца ў беларускай павестцы, так як мы, то яны здзіўляюцца. Гэта наша сітуацыя, якой мы існуем, і тут, на жаль, канешне, мы не можам гарантаваць бяспекі тым, хто удзельнічае ў публічных мерапрыемствах, аднак, як я кажу, што мы стараемся ў непублічнай дзейнасці даваць гэтую прастору і магчымасць ананімнага ўдзела, і самі не выносім гэта на старонкі медыяў ці на нашы соцсеткі. Паліна, вось, дарэчы, сапраўды, з аднаго боку, не ідзе размова про тое, что давайте мы там где-нибудь там полуцішком собяромся, нешта там вот зладзім для сябе, каб разняволіцца, там троху адцягнуцца, і ўсё. Ідзе размова про арганізацыю і правядзенне вялікага, сапраўды вялікага фэста, добры такі кавалак на набережнай Віслы, дзе там табе і музычная сцэна, і літаратурныя чытанні са сцэнамі, і актыўнасці, і выдаўцы, і что там яшчэ, вырабы, все гэта будзе. Гэта сапраўды столькі цягам года робіцца ўсяго новага беларусамі, што тут трэба вялікі фэст, каб все гэта паказаць, убачыць, ці ўжо просто столькі беларусаў, што яны і ледзь узмяшчаюцца ў адзін вялікі фэст. Вот як ты ацэньваеш это? Для нас, насамрэч, гэта не проста фестываль культуры. Я вось хацела бы пра гэта спачатку таксама пагаварыць. Таму што для нас, як для грамадскай арганізацыі, гэта яшчэ магчымасць даносіць пэўныя сэнсы. Не абавязкова культурніцкія, але ў тым ліку культурніцкімі сродкамі. І менавіта таму там ёсць літаратурная сцэна, менавіта таму там ёсць пляцоўка сацыяльных актыўнасцей, менавіта таму адбываюцца дыскусіі паралельна, і я падкрэслівала, што будуць абмеркаванні нейкіх вострых сацыяльна-палітычных пытанняў і гэтак далей. Таму што мы спрабуем выкарыстоўваць у тым ліку культурніцкія мерапрыемствы і магчымасці для таго, каб размаўляць адзін з адным і ўсё ж такі падтрымліваць наша жаданне пераменаў у Беларусі, разумець, якім чынам і чаго мы спрабуем дасягнуць, асабліва калі мы знаходзімся ў экзілі ў іншых краінах. Але так, беларускага робіцца вельмі шмат усяго, і як мы бачым, нават аднаго фэста не хапае. Звычайна адбываецца ў Польшчы толькі 4 розных фэста цягам аднаго лета, і лайнапы там далёка не заўсёды супадаюць. Што кажа аб тым, што сапраўды, па-першае, ёсць прапанова, а па-другое, ёсць попыт на гэта. І кожны з фэстаў, у прынцыпе, мае сваю невялічкую нішу, а можа і вялічкую таксама. І ў кожнай ёсць свая адметная рыса. Вось менавіта ў нашым выпадку гэта літаратурная сцэна. Насамрэч, у нашым выпадку ўсё, на мой погляд, даволі адметна, бо мы стараемся рабіць гэта непаўторным у параўнанні з усімі іншымі. І так, мы хацелі б, канешне, каб зноў-такі палякі таксама далучались да гэтага. Таму наша мерапрыемства заўсёды адкрыта, і таму яно праходзіць на пляцоўкі, якая найбольш дасяжна ў Варшаве. Для нас важна весці гэтую камунікацыю, гэты дыялог і разумець адзін аднаго. Нам важна, каб палякі таксама бачылі, што мы не проста там сидзім у сваім беларускім гета, што мы выходзім на вонкі і паказваем, па-першае, як сучасны беларус і беларуская культура і грамадскі сектар выглядаюць, і па-другое, спрабуем адшукаць там кропкі паразумення. Нам яшчэ трэба падвучыць, напэўна, польскую мову, каб больш яе уключаць і праграму рабіць больш польскамоўнай, але тым не менш я бачу, што есть зацікаўленасць з польскага боку, і да нас далучаюцца з кожным годам патроху все больш і больш польскіх партнераў. І гледачоў, і слухачоў. І я пастаянна чую ад палякаў, насамрэч, што ім хацелось бы ведаць болей пра беларусаў, чым яны жывуць, як яны развіваюцца у Польшчы і ў іншых, насамрэч, краінах таксама. Таму нам важна, каб не толькі мы гуртавались паміж сабой і не забывалі сваю нацыянальную ідэнтычнасць, але і для таго, каб паказваць, што наша нацыянальная ідэнтычнасць насамрэч настолькі сучасная, што яна можа быць універсальнай у тым ліку і спажывацца ў
ў іншых краінах, што гэта сапраўды якасны сучасны культурніцкі прадукт. Вось Паліна сказала про тое, што 4 там вялікіх беларускіх лайнапа цягам лета. Що цягам лет? Ну не лайнапы, канешне, але глядзіце, 2 чэрвеня у адзін дзень у Варшаве спачатку камерны там камернае выступленне Канкордыя хора і дзіцячага хора школы Равенскага у касцёле на пляцу Трох крыжоў, потым вечарам канцэрт РСП, канцэрт пятлі прыстрасці і начное шоу діджэяў беларускіх. Все ў адзін дзень. Так что тут сапраўды ёсць што паказаць, але калі паказаць, адна справа музыка. В прынцыпе, як мы ў свой час, не ведаючы у дзяцінстве мовы, але тащыліся пад Rolling Stones там ці AC/DC, музыка качала. Так і тут, в прынцыпе, палякі, можа быць, не зусім разумеючы там мову, але музычны кач, яны могуць прыйсці, адцягнуцца чыста пад настрой, а літаратура. Вот калі, скажем, будуць на гучнафэсце тыя ж самыя чытанні, тыя ж самыя дыскусіі, наколькі у іх вот беларускія літаратары, якія по-беларуску там выступаюць, абмяркоўваюць, наколькі ў іх можна польскую аўдыторыю ўцягнуць? Гэта, канешне, крыху больш складана, таму што літаратура, яна не можа быць перакладзеная нейкім сінхронным альбо паслядоўным перакладам, вось так вось сходу. Літаратура патрабуе літаратурнага пераклада, і тут мы таксама сутыкаемся з тым, з недахопам перакладчыкаў на польскую мову з беларускай мовы. Чаму мы пры наяўнасці ў Польшчы 3 беларусістак, як мінімум у Варшаве, у Любліне, у Беластоку, не выхоўваецца ніяк школа перакладаў з беларускай на польскую мову, гэта вялікае пытанне да мяне. Ну, гэта, напэўна, і цікаўнасць студэнтаў да тэмы Беларусі. Можа быць, гэта недастаткова для іх прагматычна перспектыўная тэма, таму што, безумоўна, з украінскай, можа быць, ім цікавей перакладаць з увагі на тое, што там адбываецца, якая гісторыя там зараз разгортваецца. Але ўсё адно гэта гісторыя рэгіёна і тое, што той інтарэс, які быў у дачыненні да Беларусі ў 2020 годзе, нам варта яго нейкім чынам, гэты інтарэс было утрымаць, можа быць, мы не да канца ім скарысталіся для таго, каб вырасціць, для таго, каб стварыць гэтую супольнасць перакладчыкаў дастатковую з беларускай мовы на польскую. Але такія перакладчыкі ёсць, кнігі ў перакладах выходзяць недастаткова шмат, не так шмат, як бы нам хацелася. Я думаю, што гэта таксама адна з задач Пэна, вось знаходзячыся тут у Польшы, паспрабаваць гэтай сітуацыі, гэтай лакацыі скарыстацца напоўніцу і завязаць сувязі неабходныя з выдавецтвамі польскімі, якія б маглі гэтую літаратуру выдаваць. Але згадайма, у кожнай краіне ёсць інстытуцыі кшталту, напрыклад, калі мы кажам пра Польшу, ёсць у Польшы польскі інстытут, ёсць таксама інстытут кнігі, якія спрыяюць прасоўванню польскай культуры за межамі. Гэта дзяржаўныя інстытуцыі, яны маюць дзяржаўныя датацыі, дзяржаўнае фінансаванне на прасоўванне гэтай літаратуры за межамі Польшчы. У Беларусі такіх інстытуцый няма. І нам не хапае таксама сродкаў, банальна сродкаў і на тое, каб дафінансоўваць пераклады з беларускай мовы на польскую, дафінансоўваць выданне такіх кніг, рабіць гэтыя культурныя прадукты, якія могуць быць цікавыя замежнікам, даступнымі для гэтага замежніцкага інтарэса. Таму тут, канешне, вось я спадзяюся, што такія пляцоўкі, як Гучнафэст, дапамагаюць, безумоўна, нам больш быць бачнымі ў польскім грамадстве і, магчыма, паспрыяюць з часам таму, каб такіх перакладаў з'яўлялася больш. Але задача, канешне, больш складаная, чым проста выйсці на бераг Віслы і паказаць палякам, што мы маем літаратуру. А як ввогуле, Паліна, выбачай, у нас з тобой яшчэ будзе магчымасць. Я просто ўсіх папярэджу, калі раптам вось вы ўбачыце, што Тацяна рэзка устае і сыходзіць па-англійску, а можа і не, там, развітаўшыся, то не здзіўляйцеся, просто яе прызначаная сустрэча і абмежаваны час, таму вот я да яе звяртаюся. Наколькі ўсё ж такі у беларускіх літаратараў, творцаў сёння ёсць магчымасць паказаць сваю творчасць, паўдзельнічаць у прэзентацыях, дыскусіях. Вось як Гучнафэст, ёсць магчымасць, вот пляцоўка, ты можаш і чытанне устроіць, і падыскутаваць, і нешта там пра літаратуру пагаварыць, усё астатняе. А яшчэ, вот ёсць такія магчымасці? Да, ёсць, я ведаю, там
ездзяць з такімі асобнымі прэзентацыямі там ці сустрэчамі з чытачамі там і Бахарэвіч і Саша Філіпенко, там іншыя пісьменнікі, але вот таких фэстаў літаратурных ёсць? Ну, давайте так. Ёсць яшчэ фестываль прадмовы, фестываль інтэлектуальнай кнігі прадмовы, які ўжо абвясціў, што ў гэтым годзе фестываль будзе працягвацца, і адна з пляцовак это будзе Варшава, Вільня таксама будзе адной з пляцовак, чацвёртай пляцоўкай стаў Познань, а вось трэцяй пляцоўкай, я не памятаю, зараз забыла трэці горад. Карацей, Вільня, Варшава і Познань, Берлін будзе трэцяй пляцоўкай, то бок як мінімум гэты фестываль. Ёсць яшчэ быў у Берліне недаўна фестываль арганізаваны Гёте-інстытутам, і там была таксама магчымасць сустрэцца і прэзентаваць літаратарам сваю творчасць, сустрэцца з чытачамі, з публікай. Ёсць Тутака фэст, на якім таксама ёсць культурніцкая праграма. Ёсць Бардаўская восень, на якім ёсць культурніцкая праграма. І тут культуру, я тут абсалютна пагажуся з Палінай, я культуру не ўспрымаю як энтэртэймент, як штосьці забаўляльнае. Безумоўна, гэта і забаўляльнае таксама, нічога кепскага ў гэтым няма, але гэта пра штосьці большае. Культура гэта ў любым разе пра каштоўнасці, пра тое, што гэта нейкі каркас рэчаў, якія нас, ну, па-першае, нас трымаюць як супольнасць, пра што я ўжо казала, але па-другое, і будучы ушытымі ў нас, яны забяспечваюць доўгатэрміновасць любых дэмакратычных зменаў, калі мы кажам пра тыя каштоўнасці, якія мы спрабуем данесці. Бо вельмі ж лёгка, уявіце сабе, атрымаўшы незалежнасць, выбраць чарговага Лукашэнку на чарговых дэмакратычных выбарах. Вельмі важна нам праз культуру зашываць туды тыя каштоўнасці, якія мы хочам, каб яны ўкараніліся ў грамадстве, каб каштоўнасці правоў чалавека, каштоўнасці інклюзіўнасці, каштоўнасці гендернай роўнасці. Всё тое, што мы хочам, каб яно пасля нас трымала як такі шкілет у нашым далейшым існаванні ўжо ў новай Беларусі, ну а пакуль дапамагала нам ператрываць гэты час, змагаючыся за вольную Беларусь. Дарэчы, досыць такое цікавае меркаванне, каментар Наталі или Натал раздражняе, што беларусы не могуць аб'яднацца і зрабіць мерапрыемства разам, калі гаворка пра адзін дзень. Ну это відаць вось услед маёй расповеду, як 2 числа столькі мерапрыемстваў было. Атрымліваецца, што 3 беларускія мерапрыемствы ў адзін дзень у адным горадзе, але ў розных месцах, а нам трэба выбраць, на якое з іх пайсці, хаця можна было б аб'яднацца і зрабіць мерапрыемства усім разам. Ну, конечно, можна было б, але гэта чарговы такі вялікі фэст, але ну заўсёды ж такое было, і у Беларусі мы такое мелі, там у Мінску, калі адначасова адзін гурт, там Лявон Вольскі ў адным месцы, умоўна кажучы, выступае, Петля прыстрасця ў трэцім, Крама ў чацвёртым, а літаратурныя чытанні у галерэі ідуць таксама асобна. Нічога дзіўнага тут няма, і таму ёсць фэсты, дзе ўсё аб'ядноўваюцца, а ёсць асобныя мерапрыемствы, якія кожны ладзіць. Па-першае, безумоўна, гэта тое, што адбываецца ў адзін час шмат мерапрыемстваў, гэта сведчанне развітага культурнага жыцця. Гэта сведчанне то, што ў нас ёсць шмат творцаў, якія могуць выходзіць на сустрач людзям і прэзентаваць сваю творчасць, па-першае. Ну а па-другое, вельмі часта гэтыя творцы маюць розную аўдыторыю, і той чалавек, который пайшоў бы на умоўнага Вольскага, можа не пайсці на Петлю прыстрасця. Хаця, безумоўна, некаторая частка гэтых людзей можа перасякацца. Ну так, я так пачуваю, што табе трэба. Таму давай звернемся яшчэ раз да літаратурнай часткі. Ну, вот такую невялікую прамоўцыю зрабі, хто, што, ну, і можа быць якую-нибудь такую, як это кажуць, заманушку, цікавостку, там, што чаму людзі абавязкова павінны прыйсці, не прапусціць літаратурную частку. Што б ты вот хацела, чым зацікавіць можаш? Ну, я, можа быць, скажу так, што літаратурная частка называецца «Бліжэй да цябе». І на мой погляд, гэта ўжо тое, што павінна людзей прыцягнуць на гэты гучна фэст. Гэта, безумоўна, магчымасць сустрэцца з літаратарамі. Гэта магчымасць паслухаць нашых цудоўных, акрамя тых, каго я назвала, гэта яшчэ будзе Зміцер Бартосік з Юстынай Карпіловіч, якія будуць спяваць на гэтым фэсце. Гэта чыткі, гэта размовы, гэта магчымасць дыскусіі, гэта магчымасць набыць кнігі, гэта магчымасць пагаварыць, паспрачацца пра тое,
тое, што такое жаночая літаратура, ці існуе жаночая літаратура, бо гэта ж таксама вельмі неадназначнае пытанне. Это магчымасць быць разам, згаджацца або не згаджацца ў нейкіх поглядах на тыя ці іншыя з'явы, але пры гэтым адчуваць сябе адной супольнасцю, в культурніцкім сэнсе адной супольнасцю і быць разам. Ну і я так думаю, что не будем паўтараць чарговы раз, тому что я так думаю, что мы бліжэй до самого феста яшчэ раз зладзім такую, можа быть, сустрэчу ў нашай студыі на гадалку, але і цікавостку, тому что супадзенне ізноў будзе, да? Як уже вядома, так. Як уже вядома, так, тому что так супала, што супалі два выдатныя мерапрыемствы фэсты: Гучнафест і Варушняк. Так есть. Что-то вы не подумали как-то? Подумали. Ну что, Татьяну отпускаем? Дзякуй вялікі, я тады развітваюся. Дзякуй вялікі, Паліна, дзякуй вялікі, Зміцер. І вам дзякуй за ваш дзякуй. Карацей кажучы, беларускі пэн Татьяна Недбай нагаварыла, рассказала і пакідае нас ціхонечка, а мы з Палінай працягваем. Паліна, що ж таки, мы, я думаю, что зладзім потым такой сумесны эфир, можа быть, ці з табой, ці за кого з кімсьці іншым, з прадстаўніком аргкамітэта Гучнафеста і з кімсьці з Варушняка. Але ці не думалі, что ну ўсё ж таки такое перакрыжаванне, яно будзе не на карысць наведванню? Ну, мы насамрэч даволі давно ўжо абвесцілі даты Гучнафеста, таму ну, выйшла так, як выйшла. На той момант гэтая дата была вольная, і мы яе абралі для сябе. Ну, а далей ужо гісторыя. Таму, да, сапраўды будзе цікава, як усё будзе адбывацца, але пакінем гэта ў якасці тизера да наступнага эфіру. У нас на сёння, я думаю, яшчэ есть што абмеркаваць таксама. Так, ёсць, а на наступным тизеры рыхтуйце попкорн. Я думаю, будуць разборкі, калі не крывавыя, то такія сур'ёзныя, паміж таму, хто каму перайшоў дарогу, Варушняк Гучнафесту ці Гучнафест Варушняку. Інтрыга, расследаванне. Так, будуць не толькі літаратурныя чытанні, дыскусіі і не толькі музычная сцэна і гэтак далей, а ты сказала про тое, што будуць у тым ліку і размовы, дыскусіі, абмеркаванні на такія сацыяльна-палітычныя тэмы. Як это будзе выглядаць і чаму гэта? Ну, мы вырашылі дадаць яшчэ такую міні-сцэну у гэты раз. Яна будзе менавіта такой адкрытай пляцоўкай для тых, хто з НДА-маркета ці арт-маркета ці з іншых там удзельнікаў хацеў бы падсвяціць трошачкі сваю дзейнасць ці, магчыма, тэматыку, якой займаецца. У нас асобна на ёй будзе адбывацца, па-першае, такі Q&A, шоу «Абсуждаем», якое ведуць Іван Прус і Глеб Сямёнаў у інтэрнэце на Ютубе. Я думаю, што шмат хто гэта шоу ведае. Таксама Вольга Мжэльская будзе распавядаць пра свой культурніцкі праект, размовы з маленькім геданістам. Ну і НДА таксама змогуць, грамадскія арганізацыі змогуць прэзентаваць не толькі сваю дзейнасць, што было б, напэўна, можа быць трошачкі сумна, але і зладзіць нешта больш такое інтэрактыўнае. І ў прынцыпе у гэтым годзе мы стараемся адысці ад фармата, дзе проста все стацыянарна стаяць са стэндамі з нейкімі, там з улёткамі, з футболкамі, у нешта больш інтэрактыўна, камунікацыйна, разважальна, карыснае, дзе будуць актыўнасці і дзе ў прынцыпе людзі змогуць там рухацца паміж рознымі пляцоўкамі і удзельнічаць непасрэдна ў тым, што адбываецца у іх. Таму я думаю, што будзе яшчэ цікавей, чым у мінулым годзе. Ну, акрамя таго, варта заўважыць, што вядоўца музычнай сцэны ў гэтым годзе гэта Мікіта Мелказёраў, што таксама трохі дадае нам, ну, змяшчае фокус, да, магчыма, трошачкі ад выключна такой разважальніцкай функцыі музыкі да, магчыма, больш грамадска карысніцкай, калі можна так сказаць, не ведаю. То бок я спадзяюсь, што ўсё ж такі у нас будзе шмат такіх пляцовак і кропачак, дзе мы зможам разам абмяркоўваць разнастайныя пытанні. Ну і акрамя таго,
Насамрэч для мяне было невялікім нават здзіўленнем, што ў мінулым годзе пляцоўка сацыяльных актыўнасцей зазнала аншлаг насамрэч. Праз яе за дзень прайшлі сотні людзей, і потым мы звяртались да арганізацыі, які там знаходзілись, распытвалі, колькі там яны, напрыклад, стикераў раздалі, ці колькі людзей паўдзельнічала ў іх актыўнасці, яны называлі лічбы 500-700 чалавек, што мяне моцна ўразіла, таму што я нават не думала, што менавіта грамадскія арганізацыі будуць прыцягваць столькі ўвагі. То, што на музыку прыйдуць, на літаратуру прыйдуць, гэта было 100% зразумела. То, што кніжкі будуць купляць, у прынцыпе, таксама было зразумела. Але, дарэчы, Янушкевіч таксама скардзіўся, як вы сказалі, на тое, што ў яго стаялі проста бясконцыя чэргі, і ён прадаў вельмі вялікую колькасць кніжак, практычна рэкордную колькасць кніжак з усіх мерапрыемстваў, якія адбывались у тым годзе, дзе стаялі іх стэнды. У гэтым годзе, акрамя Янушкевіч, у нас будзе яшчэ 4 іншых беларускіх выдаўца, што, я спадзяюсь, павялічыць колькасць жадаючых набыць кніжкі ў 5 разоў. І я думаю, што будзе яшчэ значна цікавей. Выдатна. Дарэчы, слухайте, я для сябе пастаянна знаходжу нейкія такія новыя фармуліроўкі ці новыя падачы. Атрымліваецца, што калі канцэрт вядзе нейкі чалавек, умоўна кажучы, як зараз прагучала Мікіта Мелказёраў, то гэта надае гэтаму выключна, здавалася б, забаўляльнаму мерапрыемству грамадска-карысніцкія функцыі. Я подумаў, ведаеце, мяне запрасілі быць вядоўцам купальня ў гэтым годзе ў Варшаве, там на беразе Віслы. І я подумаў, што я ў якасці вядоўца гэтага забаўляльнага мерапрыемства таксама надам яму грамадска-карысніцкую функцыю нейкую, відаць. Буду так і прэзентаваць себе. Надаўца грамадска-карысніцкай функцыі. Гэта ж залежыць насамрэч ад таго, якім чынам будзе пабудавана ўся гэтая камунікацыя. То бок мы не проста ж запрашаем канферансье, гэтую ролю хто заўгодна мог бы сыграць. Нам бы хацелось бы, каб са сцэны гучалі таксама вельмі важныя рэчы. Гэта не проста чалавек, які там забівае сабой паўзу паміж гуртамі. Гэта ўсё ж такі значна, наше жаданне уключыць туды яшчэ нейкія каштоўнасныя рэчы. Пытанне ад гледача пад нікам Амадэй. А ці бывае такое, што на беларускія праграмы выступаў выказваюць жаданне паўдзельнічаць замежныя госці, якім цікава іншая культура, і у яе яны разбіраюцца. Карацей кажучы, можа быць хтосьці з польскіх ці замежных выканаўцаў на музычную сцэну, літаратараў на літаратуру ці грамадскіх арганізацый таксама так сябе прэзентаваць. Такое, сапраўды бывае, не вельмі часта, таму што, я думаю, таргетуем мы, конечно, у першую чаргу на беларускую аўдыторыю. У тым ліку, калі у нас адбываецца адкрыты набор, напрыклад, на НДА пляцоўку ці на арт пляцоўку, туды ў асноўным, конечно, беларусы падаюцца, таму што гэта ўсё ж такі фестываль беларускай культуры і актывізма. Але і з іншых краін таксама здараюцца выпадкі. І, дарэчы, мы ўсё ж такі імкнемся, так як гістарычна Free Belarus Центр, гэта арганізацыя, якая мае вялікія звязкі сувязі з Украінай. Бачыце, у мяне нават праскокваюць украінскія словы. Таму мы спалучаем заўсёды ў нашай праграме беларускія і трошачкі украінскія кампаненты, і для таго, каб падтрымаць наратыўна нашых калегаў і каляжанак з Украіны, і ў тым ліку зборамі нейкімі. Напрыклад, вы ўзгадвалі Алеся Плотку, які ў мінулым годзе усю выручку з продажы сваёй новай кнігі, якую ён прэзентаваў на фестывалі, ён аддаваў цэнтру рэабілітацыйнаму, які знаходіцца пад Кіевам, які накіраваны на тое, каб дапамагаць беларускім, але і украінскім таксама ваярам рэабілітоўвацца пасля раненняў ва ўкраіне, пасля удзелу ў баях. Таму, і, канешне, у нас у мінулым годзе на сцэне выступала яшчэ і украінскі гурт. Таму, так, па-першае, звяртаюцца, па-другое, мы зацікаўлены, каб былі таксама і
такія міжкультурныя спалучэнні, гэта, па-першае, цікавей, я думаю, для ўсіх аўдыторый, але і па-другое, гэта адлюстроўвае сапраўдную сітуацыю, ту рэчаіснасцю, якой мы знаходзімся. Таму што сапраўды мы не ў Беларусі, сапраўды мы ў іншай краіне, сапраўды мы спрабуем адшукаць гэтыя магчымасці там будаваннем мастоў паміж нашымі культурамі, і так удзел іншых арганізацый ці там выступоўцаў з іншых краін менавіта што адлюстроўвае тую сітуацыю, якой мы знаходзімся, і менавіта таму гэта фестываль сучаснай беларускай культуры. Калі ўжо загаварылі пра выступы і музычную сцэну, то я так анансую, рыхтуйцеся загадзя, ўжо настройвайце сябе, што прыйшоўшы на гучнафест падчас музычнай частцы, музычная сцэна, атрымліваць асалоду і задавальненне ад выступаў «Разбітае сэрца пацана», «Лейбонік», «Ночы» і «Сіндром самазванца». Все свае. Ну, у гэтым годзе на музычнай сцэне ўсе свае, так. Але будуць цікавосткі на іншых пляцоўках. Ну, давайте ўжо ўсё тут, як складалася гэтая праграма, хто за яе адказны і якія цікавосткі? Ну, тут я мушу узгадаць нашага гуру музычнай сцэны Івана Мароську, які заўсёды у нас адпавядае за музычны кампанент. Насамрэч не дапускае нікога іншага з каманды да гэтай часткі, і гэта выключна яго парафія, але мы абсалютна на 100% яму ў гэтым давяраем, таму што чалавек выдатна разумее, якім чынам мусіць фармавацца лайнап кожнага з гадоў, і мне падаецца, што ў яго вельмі добра атрымліваецца. Наша задача насамрэч заўсёды зрабіць музычную сцэну такой не зусім папсовай, а магчыма не на 100% такой супервядомай, якая б складалась з вельмі распіараных музыкаў. Безумоўна, ёсць, напэўна, больш вядомыя гурты, чым частка з тых, што вы зараз пералічылі. Але іх так шмат, дзе можна паслухаць. А ёсць частка гуртоў, якія трохі менш вядомыя, якія, магчыма, не збяруць там велічэзныя нейкія залі, але пры гэтым гэта малады, вельмі перспектыўныя выканаўцы, якія зноў-такі надаюць вельмі сучасныя беларускі, але і універсальны праект, які можа быць прадукт, які можа быць цікавым і для іншаземцаў у тым ліку. Гэта вельмі такая, contemporary music. Гэта, я выбачаю за англіцызмы. Раз уж мы находзімся ў Европе, то гэта менавіта тое, што можа падабацца і палякам, і, ў прынцыпе, там, любым іншым іншаземцам. Таму музычная сцэна, можа быць, для кагосьці выглядае трошачкі, не да канца вядомай, магчыма, але, па-першае, я ўпэўнена, што ўсе вельмі добра знаёмыя з РСП. Гэта заўсёды гурт, пад які немагчыма стаяць. Малады і рэдка выступаючы гурт, згодны. І заўсёды збіраючы аншлагі. Не гледзячы на тое, што выступае сапраўды часта і нават у адзін дзень з іншымі гуртамі. І пад іх заўсёды хочацца танчыць. Усе тыя іншыя, які вы пералічылі, і «Ночы», і «Сіндром самазванца», і «Лейбонік», гэта таксама вельмі якасная музыка, вельмі сучасная музыка, вельмі цікавая у сэнсе тэкстаў, якія яны робяць, але і з музычнага пункту гледжання. Таму я ўпэўнена, што ўсе, хто далучацца да і музычнай сцэны, і ўсіх астатніх, застануцца больш чым задавольна. Менавіта адбудзецца тое, што адбылось у тым ліку з літаратурнай сцэны ў мінулым годзе, калі такія гуру, як Янушкевіч ці Бахарэвіч, скардзілись напрыканцы, што ў іх былі такія велічэзныя чэргі, што яны проста стаміліся раздаваць аўтографы ці прадаваць свае кніжкі. Дарэчы, хочу вам сказаць, што сапраўды Паліна права, усе гэта адметныя тут гурты, і «Лейбонік» у прынцыпе, я б сказаў, што можа быць нават за «Разбітае сэрца пацана» апошнім часам больш вядомае, асабліва альбом яго апошні, гэта нешта, раю ўсім, канешне. «Сіндром самазванца», можа быць, не так шырока вядомы, але таксама зараз нарабілі шорагу сваімі трыб'ютамі на вядомыя песні
зуброў беларускага рок-н-ролу, так что таксама безумоўна цікавая. Так, трэба нам на жаль завяршаць, Паліна, але пытанне, наколькі складана в эміграцыі арганізаваць, правесці беларускі фэст? По больному б'еце просто. Насамрэч складана. Вельмі складана, з улікам усіх эмігранцкіх труднасцей, які, ў прынцыпе, на нашым шляху знаходзяцца. Гэта вельмі непростая задача, і нягледзячы на тое, што ў Польшы мы робім гэта ўжо ў трэці раз, кожны раз мы знаходзім нешта новае для сябе, чаго не маглі чакаць раней. Але, ну, гэта такі выдатны досвед, пасля якога падаецца, што ўжо можаш усё практычна. Таму прынамсі у папярэднія гады у нас усё выдавалася вельмі добра, і я ўпэўнена, што ў гэтым годзе атрымаецца яшчэ лепей, не гледзячы ні на што. А насамрэч гэта значна прасцей, чым правесці такое мерапрыемства, чым у Беларусі, на жаль, на сённяшні дзень. Таму, у прынцыпе, там і няма на што скардзіцца. І што я хачу апошняе сказаць, у гэтым годзе у адрозненне ад папярэдніх у нас яшчэ будзе і онлайн-стрім падчас усяго дня фестываля. Таму усе жадаючыя, хто не знаходзіцца у Варшаве, хто не зможа прыехаць у Варшаву, змогуць паглядзець яго і онлайн таксама. Ну да, а я хочу звярнуць увагу, ну, я спадзяюся, што сёлета таксама пашэнціць з надвор'ем. У мінулым годзе, да прыкладу, было шыкоўнае, сонечнае, цёплае надвор'е, і адзінае, пра што я шкадаваў, калі вот атрымліваў задавальненне там ад наведвання гэтага фэсту, што няма пляжа побач, вот, каб можна было ў Віслу акунуцца, вот, ляжаць на беразе і слухаць выступ Бахарэвіча. Вот што можна сабе яшчэ больше уявіць, такі Вудсток наш беларускі, варшаўскі у такім сэнсе. Так, на гэтым усё, Паліна, але на завяршэнне дай, можа быць, які-небудзь інсайт цікавы, раскрый таямніцы, сакрэты, што там адбываецца ў каардынацыйнай радзе? У каардынацыйнай радзе на гэтым тыдні адбудзецца першае агульнае паседжанне другога і трэцяга складу, падчас якога мы запачаткуем ужо афіцыйна працу трэцяга склікання. Ну, але ўжо што будзе далей, хто будзе абраны ў якасці спікера ці віцэ-спікера, якім будзе склад сакратарыята, як будзе мяняцца ці не будзе мяняцца статут, гэта мы ўжо даведаемся пасля таго, як трэці склад пачне працаваць. І, канешне, чакайце, што будзе шмат скандалаў, што будзе шмат спрэчак, але іх не бывае толькі ў дыктатуры. Таму чым больш мы абмяркоўваем нейкія пытанні і знаходзім кропкі паразумення, тым бліжэй мы да дэмакратыі. Ну, але у вас же там пачаліся ўжо вот гэтыя там спробы там кааліцыю стварыць, хто з кім там, вот, як это адбываецца? Ёсць там подкупы, там інтрыгі, там нейкія там збіраюць, можа, адзін на аднаго кампрамат, там пасцельныя сцэны. Ну, можа, нехта і збірае, я просто такое не залучана. Ну, конечно, людзі паміж сабой размаўляюць і спрабуюць там зразумець, дзе, з якімі фракцыямі будзе больш кропак перакрыжавання, скрыжавання па нейкіх прынцыповых момантах. То бок кожны для сябе, напэўна, шмат хто бачыў, выбудоўваў пэўную стратэгію, пісалі там праграмы свае перад выбарамі і, ў прынцыпе, плануе выконваць тое, што было заяўлена ўжо пасля абрання. Таму менавіта вось как бы шукаючы гэтыя перакрыжаванні, людзі і будуць спрабаваць разбудоўваць кааліцыі. Ну і кааліцыя большасці заўсёды патрэбна ў любым парламенце для таго, каб проста прымались пэўныя рашэнні. У прынцыпе, каб прымались рашэнні, інакш гэта будзе полны бедлам, чаго нам хацелось бы пазбегнуць. Таму я спадзяюсь, што ну, будзе бурхліва, будзе вельмі цікава, будзе шмат спрэчак, безумоўна, і я просто заклікаю гэтага не баяцца, гэта абсолютно нармалёвы дэмакратычны працэс у любым парламенце, і не такое адбываецца ў парламенце. Мы да парламента яшчэ не дайшлі, нам яшчэ далёка, але тым не менш мы на гэтым шляху. Таму будзе вельмі круто. Ну так, хочется уже что-нибудь такого не могильного вот это вот спокою, як у Лукашенковской этой палате прадстаўнікоў, а нормально, як во всем свете, у демократычным, со скандалами, интригами, там, выносом там смецця с избы.
все, ну может быть не настолькі прям востра будзе, але будзе. Ну і канешне, я буду спадзявацца, і я ў прынцыпе думаю, што так і адбудзецца, што каардынацыйная рада новае склікання будзе больш зразумелая для звычайных беларусаў, будзе больш бачна, відавочна, чым канкрэтна яна займаецца, бо папярэдні склад ён і быў такім кароткім, как бы гэтая кадэнцыя цягнулася ўсяго год толькі для таго, каб можна было бы перазапусціць усе гэтыя працэсы. І зараз, калі ўжо выбудавана экасістэма ўнутры каардынацыйнай рады і ў прынцыпе закладзены нейкі базіс у стасунках з іншымі палітычнымі гульцамі, такімі як офіс Светланы Ціхановскай і аб'яднаны пераходны кабінет, зараз ужо как бы на гэтым базісе і будзе далей разбудоўвацца наша праца. Ну і насамрэч склад гэтай каардынацыйнай рады даволі цікавы, там шмат прафесіяналаў і людзей, які вельмі актыўна працуюць на перамены ў Беларусі. Таму я думаю, што напрыканцы гэтага склікання, ўжо трэцяга склікання, мы пабачым яшчэ больш эфектыўных вынікаў гэтай працы. Ну і нарэшце, калі будзе задавацца пытанне, ці ведаеце, што робіць каардынацыйная рада, людзі будуць адпавядаць: да, безумоўна, было зроблена гэта і гэта, і менавіта таму я буду галасаваць за гэта, гэтую і гэтых. Ну, будем спадзявацца, что так, хотя бы там рассказывать про то, я бачыў там на стрыме Кныровича ці Кабанова, як там гэты гэнаму зачуп павалок, там ці яшчэ што-небудзь. Дарэчы, а напрыканец гэты, як вы думаеце, калі наступіць? Вот Халезін дае паўгады. Калі мы вернемся ў Беларусь? Не, калі скончыцца вот лясне гэты склад каардынацыйнай рады, вот і Так а що ж Халезін пайшоў і тады? Не, да, все будзе добра. Каб сачыць за працэсамі, атрымліваць задавальненне. Понятно. Ну, шмат хто хацеў бы, я думаю, каб каардынацыйная рада ляснула праз паўгады, але гэта дакладна не адбудзецца. Калі яна выставіла папярэдні год, то надалей усё будзе толькі больш грунтоўней і грунтоўней усё адбывацца. Я ўпэўнена, што пройдуць гэтыя 2 гады, і насамрэч мы самі з задавальненнем будзем узгадваць, наколькі шмат рэчаў было зроблена. Насамрэч, я і зараз, нават пасля другого склікання, магу пералічыць даволі шмат каштоўнасных рэчаў. Магчыма, яны проста не считваюцца так хутка, як хацелось бы, таму што гэта не, ведаеце, там не то, што парламент прыняў рашэнне аб павелічэнні бюджэтных сродкаў, там, я не ведаю, павелічэнні там пенсій ці яшчэ чагосьці такога. Безумоўна, гэта не ўплывае вось тут і зараз на жыццё беларусаў, асабліва ўнутры краіны. Але трэба разумець, што ўсё тое, што зараз робяць дэмакратычныя сілы, гэта гульня ў доўгую, і гэта праца на перспектыву, на вельмі далёкую перспектыву. Вельмі далёка я маю на ўвазе там, можа, до 5 гадоў, можа, трошачкі болей. Але гэта ўсё ж такі не праца ў стол. Гэта, тым не менш, вельмі важныя працэсы, і тое, што мы выбудоўваем нашу палітычную ідэнтычнасць за мяжою, у тым ліку, то, як мы ствараем свой вобраз і сваю рэпутацыю ў вачах нашых захадных партнераў, вельмі моцна паўплывае на то, як будзе выглядаць будучая Беларусь, якімі будуць стасункі з Украінай, як Злучаныя Штаты ці Еўразвяз будуць далучацца да рэформаў, там, рэканструкцыі і так далей у будучай Беларусі, колькі на гэта грошай будзе выдзяляцца. То бок усё тое, што зараз робім мы тут у межах палітычных сілаў, да і ў прынцыпе у шырокім сэнсе у межах беларускай грамадзянскай супольнасці, гэта безумоўна адлюструецца на нашай будучыні. Колькі пазітыву і у перакананні у лепшым гучыць у словах Паліны, трэба і зладзіць дыскусію з Радзінай Натальей. Каб Наталья рассказала про вот это вот позорышча, которое вот было у все гэтыя выборы ў каардынацыйную раду і вся дзейнасць цяпер так званых дэмакратычных сіл. Ну, это я цытую. Згодная? Нет, конечно. Что? На дыскусію. На дыскусію. Ну вот. Дзякуй вялікі. Паліна Бродзік, гучна фэст, сачыце за рэкламай, але папярэдне 28 чэрвеня на беразе Віслы каля Каперніка. Ну і знойдзеце, будзе гучна, знойдзеце. Ну і інфармацыя будзе. Так што дзякуй вялікі, Паліна, і дзякуй вялікі Недбай Тацяне, якая ўжо сышла.
До сустрэчы, жыве Беларусь.